Вітаю всіх. Добрый день. Так, проверяю гук, яшчэ перапроверка. Ёсць усё. Мне падаецца, мы полностью на месцы. Адзінае, што з геймпадам, по-моему, былі нейкія праблемы, ці не было. Ведаеце што? Я зараз рызыкну. Ёсць такая штука, мне на усялякі я запушчу прыладу для геймпада, але час ад часу яна мне крашыць увесь комп. Так што, калі зараз стрым абарвецца, вы ведаеце, што адбываецца. Вось. Спрабуем. Так. Не адвалілася. Усё. Не, ўсё ў парадку. Падаецца, мы не крашнуліся. Усё ў парадку. Добра, я на усялякі запушчу яе, бо яна для некаторых гулень не вельмі добрая падтрымка кантролера DualSense. Вось. І каб гэта кампенсаваць. Так. Оп. І каб гэта кампенсаваць, я на усялякі запусціў прыладу, якая... Ось ты маш ёсць свая. На халеру я гэта зрабіў. На халеру я гэта зрабіў. Давайте я наоборот, зараз наоборот будет double input. Налады. Так, не, выходим. Я специально выключаю гульню, потому что вероятность тогда, что штосьці крашнется меньше. Так, вось. Окей. Запускаем. Засярэдненькі. Так. Самае адзінае, што складана, я зараз спрабую згадаць, на чым мы скончылі, і ў мяне... Я як бы памятаю момант, дзе мы скончылі, але я не памятаю сюжэт. Мы раскрылі вельмі важныя нейкія кавалкі сюжэта ў папярэдні раз, і гэта адзінае, што мне было бы, калі быў час, я бы пераглядзеў папярэдні стрым. Ось. Каб памятаць, што ў нас па падзеях, таму што падзеі неяк трошкі размыліся. Хаця бы свае разважанні, на чым я скончыў. Можа, яны зараз хуценька прыйдуць? Ну, тыпу, нейкія штукі далей гісторыя працягнецца, у мяне ўсё ўзгадаецца, я думаю, што так. Мы не так даўно гулялі, насамрэч. Чаму гук знік? Ось, з'явіўся назад. Дзіўна. Ну, пра пачвару я памятаю, што яна гналася. Мяне цікавіць канкрэтна дэталі. Мы нешта даведаліся пра Марыянну. Гэта Марыян, ну, карацей, галоўная гераіня. Ось. Мы пра яе даведаліся. Мы нешта даведаліся пра гісторыю, пра тых двух. Мы памятаем, што хтосьці там у кагосьці ўсяліўся. І вось што канкрэтна дэталі. Вось гэтыя дэталі яны неяк трошкі ад мяне збягаюць, таму што проста, ну, як бы з перапынкамі гуляем, а я не памятаю, можа мы... Ну, некалькі тыдняў назад мы гулялі ў Мезамідзеў, можа месяц назад. Давайте працягваць з таго, дзе скончылі. Так, ну гэта вось пагоня ад пачвары, проста што не будзе зараз сюжэт. А дзе гук? Чаму ён то знікае, то з'яўляецца? Може, мне наушники нечто ведут тебе подозрено? Давайте погляджу, вам на захопе есть? Не, вам на захопе так само нема. Это не мои наушники, это гульня. Гульня. Во, калі ў налады гука пераходжу, яно з'яўляецца. Дзіўная нейкая халера. Ладно. Мне падаецца, яшчэ налады відэа нейкія пагоршаныя. Ды не, падаецца якасць. Можна прасунутыя налады? О, там яшчэ фепісы. Максімальна 60. Вось, тэкстуркі на месца сталі. Зараз на мяне 100% нападзе пачвара далей. Мы прабіраліся скрозь гэты форт закінуты стары. Гэты форт тут быў, не памятаю з якіх часоў. Мне падаецца, паўстанне яшчэ. Ну, не паўстанне, а нешта з другой сусветнай. Памятаю, мы сюды выйшлі, і на гэтым я скончыў. Ну, як бы... Адзінае, што мяне сюжэтна важна, што ў нас адбывалася апошняе. Гука няма ніякага. Ну вось з гукам яно там трошки дзіўна. Вось, не ведаю чаму, абсалютна нічога не змянілася. Гульня як была ў тым жа стане, як і ў нас раней, але зараз вось штосьці дзіўна з ёй адбываецца. Так, гэта мы пхнуць не можам.
Што дзіўная такая штука, абсалютна падаецца бескарысная. Вагонетка, нейкі рычаг. Locked down tight. I think there's a lever missing. О, самае важнае будзе зараз. Узгадаць, як... Так, вось гэты рэжым падказак. Зараз кіраванне я буду глядзець. Я не магу зараз пакінуць цела. Гуля не дае пакінуць цела зараз. У нас поўнасцю адсутнічае такая магчымасць. О, пачакайце-ка тут. Да, ўсё. Ёсць магчымасць схавацца. Ну і ўсё. Падаецца, ўсе кнопкі панаціскаў, якія толькі ёсць. Галоўнае памятаць, як во што гуляць, правильно? I think it's out of gas. Паліва няма. Ну і мне заліць няма чаго. Ідзем шукаць паліва тады. Спадзяюся, гульня невялічкі рекап на падзеі будзе рабіць. Блін, такое адчуванне, што зараз прям нападуць. Яшчэ можна наверх. Яшчэ штось тут зрабіць. Come on, Bolt. Don't fail me now. Давайте зараз за паліўнай каністрай пойдзем. Яна хутчэй за ўсё... Оп. Каністра хутчэй за ўсё пустая, раз у нас тут. That was loud. Карчму пашукаць цудоўная ідэя. Я бы зараз, як заваліўся, быў карчму. З усімі сваімі ўспамінамі. Так. Камбінаваць яе няма з чым. Тут больш не халеры, так? Кансервы толькі былі. І ты пустыя хутчэй за ўсё. Падаецца, увогуле больш нічога няма. Вельмі хацелася б, каб гульня мне нагадала па падзеях. Ну, неяк. Просто некалькі разоў, ведаеце, каб паўтарала адно і тое ж. За гэта люблю японскія гульні. Ты да іх вяртаешся, а табе па 10 разоў расказваюць тое, што ты ўжо і так як бы ведаеш. Калі за один раз праходзіш усё, яно напружвае, але калі ў цябе разрывы, ну, геймплеі там сур'ёзныя, то ты хаця бы табе дапамагаюць узгадаць, што было. Ты такі, ні халер не памятаю, а потым гульня такая, я табе зараз распавяду яшчэ раз. І потым я яшчэ раз. Так, і на 10 тут. Я чуў гук пачвары. Вось она літаральна пад намі. Зараз возьми і разрубіць. Так, разбурыць гэтую штуку. Не-не-не, не падай. Тишэй, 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 тишэй. Стосоткова яно нешта разбурыць. Не дасць яна мне просто так спакойна пахадзіць тут. Памятаю, што каточка кармілі. Я нават гэтага не памятаю. Мне падавалася, я такі... Мы ж не так даўно гулялі, думаю, ну што мне там узгадваць, правильно? А тут зараз я літаральна сёння з раніцы... Так, ладно. Гэта нават не пачвара, яно само просто валілася, але пачвара зараз перад намі вылезе, так? Яна ж не можа мяне бачыць, правильно? Яна толькі мяне можа чуць. Я магу неяк увагу перацягнуць гэтай пачвары? Я зразумеў.
Яна мяне не бачыць, я магу злева пацягнуць штуку, і тады яна пойдзе направо, а я праскачу. Ну-ка. Зачем не зауважно? Оп. Яна нават і не падазрае, што я тут. That's my way out. But not with that thing in my way. Прыемны бацька памёр, у яго было пахавальная кантора, і прыйшло пісьмо ад кагосьці з гэтага санаторыя, нейкага журналіста. Не, пісьмо не ад журналіста, пісьмо ад не пісьмо, а звонок, і не ад журналіста, ад чалавека, які мёртвы ўжо. Наколькі мы раскрылі, ён мёртвы. Гэтыя дэталі пачатка я памятаю, таму што я 2 разы праходзіў пачатак. Чаму нам важна было прыехаць, я не памятаю, але ў нейкі момант мы гулялі за іншага героя, мужчыну. Гэта самае. Мы прыехалі, таму што спрабуем з-за таго, што чалавек гэты, ну, мёртвы хутчэй за ўсё. Нам патэлефанавалі з таго свету. Нам... я ўзгадываю, там зараз пра габрэяў, пра забойствы, пра немцаў, нешта такое там было. Пра дзяўчынку, якая знікла, там вось такое. Я зараз узгадываю, просто чэл гэты, хто з іх? Той замкнуты чэл быў. Я там не памятаю. Я памятаю, просто не памятаю дэталі. Я не памятаю вось імёны персонажаў. Ну, гэта мне, калі што, гэта звычайна. Вось. Карацей, галоўная гераіня прыязджае ў санаторый. Я зараз раскажу, што памятаю, так? І дзе дэталі ў мяне просто расплываюцца, распавяду сваю гісторыю. Галоўная гераіня прыязджае сюды, таму што ёй тэлефануюць, тэлефануе нейкі чалавек і кажа фразу пра дзяўчынку каля возера. Ёй сніцца сон пра дзяўчынку каля возера бясконца, галоўная гераіня. Вось, якую застрэльваюць. Ну, там, типу, чалавек праходзіць і страляе, там, гоніцца за ёю і страляе з рэвальвера. Вось, уся гісторыя гульні расказваецца з боку Маріэн, якая расказвае камусьці гэтую гісторыю. Яна сядзіць за сталом там і расказвае. Гатуе сабе нейкую ежу, ну, карацей, яна і расказвае, і тлумачыць, як бы, па сутнасці, як бы для нас, для гледача. Вось. І вся гэта гісторыя вось прыводзіць яе ў санаторый. У санаторыі была рызня, і вось гэтая пачвара якраз таки адказная за гэтую рызню. Гэтая пачвара захапіла унутраны сусвет там нейкай гэтай самай жанчыны, вось, і зараз па сутнасці ёй ну, як бы скрозь яе цела сябе праявіла. Вось, гэтая пачвара насамрэч была, ну, некалькі разоў, ну, яна як бы некалькі разоў там была, ну, яна неяк быццам бы перасяляецца, можна, паміж целамі, але ніводнае цела доўга яе не ўтрымлівае. І яна лічыць, вось зараз гэтая пачвара нас пабачыла, такая ачмурэнна, найлепшае цела, якое магу сабе толькі атрымаць, я зараз цябе апрану. Ну, вось, таму мы ад яе зараз збягаем. Ну, яна не вельмі жадае з намі сябраваць. Па падзеях у істоках самого санаторыя і ў падзеях, якія адбываліся, таму што па сутнасці там праводзіліся нейкія эксперыменты, так? Эксперыменты былі, дэталяў не памятаю, альбо не ведаю нават. Было 2 чалавекі. Быў чэл, які стары, які па сутнасці расціў аднаго дзіцёнка, так? Ну там хлопчыка. Вось, і гэты хлопчык, у яго былі нейкія дзіўныя мары, дзіўныя сны, там, нешта такое. Ён дапамагаў яму праз малюнкі неяк, яны так, як сеансы тэрапіі праводзілі. Вось, і гэты той, хто стары праводзіў, ён сам па сабе, карацей, педафіл. Вось, ён там нешта, дзяўчынка была, я тут не памятаю, як дзяўчынка звязана, яна альбо... гэта самае, дачка гэта вось хлопчыка, якога ён вырасціў у выніку, альбо штосьці такое, карацей, хутчэй за ўсё ён яе расліў, так? Потым, ну, пасля гэтага даведаўшыся пра гэта, гэты хлопец, ну, ён ужо мужик у гэтым момант, так? Ён ужо мужик дарослы, так, і вось гэта адбываецца ўсе падзеі пазней, а ў яго насамрэч унутры нейкая, па тыпу, такая ж падобная здольнасць, як у нашай галоўнай гераіні, ён можа раздзяляцца. І ён гэтай здольнасцю сваёй, ён раззлаваўся і выпусціў на волю сваю вось гэтую, калі у выпадку нашай галоўнай гераіні яна можа пераключацца, яна існуе ў 2 сусветах адначасова і можа паміж імі пераключацца, калі пажадае, калі ёсць магчымасць такая, не заўсёды ёсць.
то у гэтага хлопца літаральна ёсць альтэр-эга, якое існуе абсалютна без яго, так, абсалютна без яго, і ён можа выпускаць яго, запускаць унутр успамінаў іншага чалавека. І ён што зрабіў, ён выпусціў сваё гэта альтэр-эга, калі раззлаваўся, і пусціў яго унутр гэтага дзеда. Гэты дзед ужо, ну ён як бы ўжо прям дзед у гэты час. Гэты дзед у сваіх успамінах, у яго там траўма псіхалагічная, там яго блізкую дзяўчынку, якую ён кахаў, калі ён малы быў, яе забіла там, ну немцы пападаецца забілі, альбо саветы, не ведаю, ну карацей, хтосьці з гэтых двух бакоў там чысткі праводзіў і дзяўчынку забілі, таму што яна габрэйка была. Вось. І пасля гэтага забойства, ну яго там траўма з дзяцінства, карацей, з гэтай падзею яшчэ другой сусветнай, вось, і карацей яны собственно прывялі яго да таго, як ёсць. Дык вось што рабіў, ну і тата ў яго нейкі ў паўстанні па тыпу удзельнічаў, нешта такое, прям там нейкія свае прыкалдэсы у паўстанні варшаўскім удзельнічаў, карацей траўмаваны дзед гэты. Вось, а замест таго, каб яго лячыць альбо нешта ўпраўляць, гэты чэл, ну ён жа разлаваны, і ён па сутнасці выпусціў яго не каб лячыць альбо ўпраўляць, ён адправіў яго, каб унутры душу яго па сутнасці забіць. Вось. І пасля гэтага моманта гэты дзед застаўся літаральна без розуму, абсалютна адключаны на інвалідным крэсле, і яго проста так і сустракае як бы рызню ў гэтым гатэлі. Ну не гатэлі, у санаторыі. Літаральна як просто выключаная як бы істота, але ўнутры ў яго ёсць таксама нейкая свая цёмны бок яго. Вось, то бок ёсць хлопчык, які павінны там, ну ні ў чым не павінны, а ёсць вось гэта цёмная пачвара, якая па сутнасці адлюстроўвае магчыма яго нейкую, ну па тыпу унутраны сусвет цёмны. Вось, у выніку забойства гэтага хлопчыка прывяло хутчэй за ўсё да таго, што розуму не засталося толькі пачвара просто ў інвалідным крэсле. Вось. Яна там растала, і нейкім чынам, я так разумею, я здагадваюся толькі. Мы гэтага нам дэталі не казалі, яна пераскоквае на жанчыну тую, на сядзелку. Цёмны бок дзеда, так. Ну, гэта прыкладна тое, што я памятаю. Імёны я не запомніў, дэталі я магу блытаць. Выбачаюся, калі пераблытаў штосьці. Калі вы памятаеце штосьці лепей, чым я да гэтага моманту, то расказвайце. Бо можа быць важна. Там гульня часта чапляецца не вельмі відавочнымі спосабамі, яна чапляецца паміж персанажамі, нават не называючы персанажаў, мы павінны здагадацца, што гэта яны звязаныя. Ось. А пакуль бегаем ад гэтай пачвары, якая якраз такі вылезла, хутчэй за ўсё з дзеда гэтага вылезла і пералезла ў тую, я не памятаю, яна лекарка тыпу. Пробуем пролезть. Мы ж не упадем униз, правильно? Там унизе ховаться маль не где. Оп, нечто есть. At least this could come in handy. Что это такое? Увогуле? Для чаго гэта? Запальничка, не? Электрычная. Альбо, не, что гэта такое? А можна просто інфармацыю? Рычаг! Усё, зразумеў. Я такі. Пачакайце-ка, што яе спыніла? Брама? Электрычнасць на яе ўздзень. Яна баіцца электрычнасці. То бок, ну, яна не можа... Электрычнасць усё яшчэ працуе нават у тым сусвеце. Дед як чорна-белая шакалад-камінка. Ой, не, гэты дед мярзотны даволі. Ён мудак, але ў той жа момант... Яго, тыпу, была нагода, чаму ён такім стаў. Ён яго нармальна так у дзяцінстве траўмавала, усё дзяцінства яго траўмавала. Вось, таму ён стаў педафілам. Але, ну, гэта яго не выбачае ніяк. Таму цёмны бок дзеда гэта не настолькі пазітыўна, як цёмны бок мілкі. Так, мы вярнуліся. Вось на генератор.
Атрымліваецца, я магу па сутнасці запусціць паўсюль электрычнасць, правильно? Заліваем паліва. Done. Рычаг туды справа спатрэбіцца. Так, генератор запушчаны. Спадзяюся, пачвара зараз не вылезе, блин, пакуль тут сваім калупаюсь. Fix. Okay. Светлы бок у деда быў, толькі яго забілі. Ну, па сутнасці яго забіў іншы чел. Ну, як бы, забіў маленькага хлопчыка там, па сутнасці, прям ва ўспамінах яго забіў. Як бы, частку душы яго. У сэнсе, Still down there. яна ўсё яшчэ там. А я магу электрычнасць проста гэты генератор неяк бахнуць? Shut your fucking mouth! Yes! Burn, you twisted fucking bitch! Усё? Пачвара таго? Да ладно, сур'ёзна? Это была перамога? Я віншую, чат, мы перамаглі боса галоўнага гульні. Яна ж, вядома, не з'явіцца потым увогуле. Можна гарантаваць гэта нам. Ну, заспідранілі. I hope this is over. Яна ж не з'явіцца, правильно? Ну не можа яна з'явіцца. Это ж так працуе. Зараз не пачнецца нейкая лухта, з-за якой яна стане яшчэ мацней, і зараз яна будзе электрычным босам. Мне вось цікава, у гэтай фразе «twisted» да якога слова адносіцца? Мне падаецца, да ўсіх адразу. Так, давайте... Няўжо няма куды? Няма куды. Мы нешта да доміка каля возера ідзем, чат. Я зараз у мяне ўспамін... Я не памятаю навошта, але там сакрэцікі. Адказы на сакрэцікі. Домік каля возера. Ён неяк там важны. У нейкіх фразах узгадываўся. Вярнуліся ў лес. Дарэчы, туды наверх, там куды-небудзь можна, не? Не, нельга. Просто тут пачвара гэтая, яна высмоктвала літаральна там жывёл, там забівала. Я так разумею, што яна рэальна спрабавала ўсяліцца ўсё, што толькі можа. Sounds like Што? А, сабачка тут быў, дарэчы. Бегаў нешта. О, дзяўчынка. Sadness яна... Альбом і імя яе нават ужо ведае, можа, сапраўднае. Я не памятаю. sadness. Не, ўсё яшчэ Sadness. Sadness, is that you? Hi, Marianne. Did you find what you were looking for? I was hoping you could tell me. Sadness. I need you to focus. Think back to as far as you can remember. What do you see? Is this a game? I'm afraid not, hon. This is important. Listen. I know what Richard did. Вось яна, хутчэй, дзяўчынка гэтая Sadness. Keeping you here. Marianne! It's okay. I've sent him away. He's gone forever. Я зараз прыпыню. Вось гэта дзяўчынка якраз такі ёсць хутчэй... Мы альбо зразумелі гэта, альбо здагадка. Ну, я так разумею, галоўная гераіня паводзіць сябе якраз такі з Sadness, якраз такі... Яна паводзіць сябе з Sadness, быццам бы яна ёсць тая дачка хлопца. Ну, карацей, тую, якую і растлілі, як бы. Я так разумею. Можа быць, можа не. Я не ўпэўнены. Lily. Lily? Lily. That used to be your name. Do you remember? All that's happened
your father. You remember him? Мы помолились? Это не она? I remember. Mommy. Oh, she was so pretty, but so sad. Just like you. It must be nice to remember your mommy. I never met my parents. We were in an accident when I was very little. I was the only one who made it. It was really lonely without them. I know what that's like. Ever since my friends. This is a lonely place, Marianne. Я на маску сняла. I shouldn't be here. Maybe you'd be better off somewhere else. Maybe I could Send me away? No, Marianne. I can't leave. Not yet. But why? Aren't Что you то- afraid of the monster? Блин. I am. But it doesn't need me anymore. It wants you. And when it breaks you, when it puts you on, it'll finally be able to leave this place. But it will never be full. It will never stop killing. Then let me send you away. So we can both. Блин, так голос у Маріани, ой, у Now Седна that you змінився. remember who you are, I can. No, Marianne. It's not just about me. It's you. You have to remember the dream, the fire, the red house. Чому, до речі, текстурки ніж не прогружаються, ні холєри? Цікаво, ладно. Червоний дом, воспоміни, не зрозуміло покулі. What is the red house? You were there, Marianne. І вона каже, що нам потрібно нечто узгадати. With me. You were always with me. Ти можеш просто нам розповісти? М? So sorry. Lily? Хм. Shit. Червоний дом, яна каже про те, що... Слухайте, там казали про нейкую дзяўчынку, якая була закрыта у доміка каля озера. Може, Може бути, гэта... Зараз яна скончить. I really hope you're still out here. Because I'm running out of options. Можа быць, якраз такі гэты ўспамін... Там нехта... Было такое ў папярэдні раз пра фразу... Я зараз спрабую згадаць. Нешта пра дзяўчын, якія былі... Дзяўчынку альбо дзяўчыны, якія былі заперты ў домікі каля возера. Вось чаму ён важны. Вось, можа быць, ён якраз такі чырвоны дом і ёсць? Где мы тут нічога зрабіць не можам, таму ідзем. Так, гэты домик застаўся, а там вось развалены дом, і ён усё яшчэ у свеце духаў ёсць. Это і ёсць ён чырвоны дом? Які ж ён чырвоны? The spark's too weak to absorb. Ну, это слабенькая, каб забраць. Missing something. Не хапае энергії духовной. All right, Richard. It's just you and me. We're gonna have a nice chat.
Hey. Hey! He really messed you up, didn't he? In ways no one else could. He tried to get to Richard, too. Didn't realize he was no longer there. Гэта ўсе размовы, зараз нам імёны па крыху будуць нагадваць. Гэта ад вазка засталося кола. І нягледзячы на тое, што той чэл, не Ричард, а іншы, я, на жаль, імёны не памятаю, будзем называць яго хлопцам, мужик, дзед і дзяўчынка, вось так мы будзем называць. Мужик не ведаў, што яго здольнасць ужо забіла ўнутры Ричарда, па сутнасці, ну, дзіцёнка. Па сутнасці Ричарда і забіла, Ричарда ўжо не існуе ў яго целе. Але ён усё роўна спрабаваў з ім размаўляць. Now here's a hard-working man who could probably use a well-deserved smoke. It's Francis, right? Excuse me, but who are you exactly? No, just a guy looking to do the right thing. I imagine some would call me a patriot. Are you a patriot, Francis? Patriot, huh? I imagine others would call you something else entirely. Гэта мне увогуле нічога не гаварыць. Там ён размаўляў з чэлам, і гэты чэл па голасу нагадваў, ну, альбо па імені, чамусьці мне адгукаецца ляснічы, тут які працаваў пэўны час. Давайте яшчэ раз. Это вось зараз мужик кажа, так? Фрэнсіс. І вось гэта Фрэнсіс, па-моему, ляснічы. Who are you exactly? No, just a guy looking to do the right thing. I imagine some would call me a patriot. Are you a patriot, Francis? Patriot, huh? Ось. Але дэталяў пакуль. Можа быць, нататкі ёсць у нас запомненыя. Зараз я розныя штукі пагляджу. Мемос, ілюстрацыі, ціхая дзяўчынка. Старый Фрэнк, ментар. Так, вось нататкі. Прачытаць. Вось F. Так, гэта той, хто прыглядае за тэрыторыяй. Ён застаўся тут працаваць нават калі ўжо канец, ну, па тыпу, ўжо кабзда была гатэлю, ён ужо там у заняпадзе быў пасля рызні. Ён усё роўна заставаўся, гэта Фрэнсіс. Так, становіцца ўсё складаней гэта ігнараваць, горш за ўсё, гэта ўсё пачынае мець сэнс. Гэта дзяўчынка, гэта бедная дзяўчынка, зачыненая як жывёла. Ніводнае дзіця не павінна жыць так. Няўжо яна настолькі хворая? Містер Рэкавіч кажа, гэта што так для яе будзе лепей. Але я пачынаю сумнявацца. Мне бы хацелася пабачыць цябе зноў. Я цябе так люблю, твой F. Ён быццам бы жонцы піша, але справа ў тым, што ён ніводныя гэтыя паштоўкі і не адпраўляе ўвогуле. Так. Калі я калі-небудзь узгадываў дачку містера Рэкавіча, Ліліен, ёй сёння 16, бедная, нават не можа атрымаць сапраўднага дня народжання, таму што з-за гэтай хваробы, якая ў яе ёсць. У любым выпадку, гэта нагадала мне аб нашай Анне. Яе ж у наступным месяцы, так? Як бы мне хацелася, каб я быў там. Містер Рэкавіч, але я патрэбны тут містеру Рэкавічу. Патрэбна застацца. Патрэбна дапамагчы яму, як ён дапамог мне. Зараз, хутчэй за ўсё, мы даведаемся больш пра гэтага Фрэнсіса, які даглядаў, ну, за лесам. Ну, не з лесам, за тэрыторыяй, так разумею, даглядаў за Лілі. За маленькай дачкой гэтай. То бок атрымліваецца так, гэта Лілі, калі яна ўзгадала сябе, то якраз такі вось яно. Саднес, гэта Лілі, гэта дачка Рэкавіча. Рэкавіч, я, на жаль, не памятаю імя яго. Містер Рэкавіч. Так, ой. Не-не-не, з цела я выйшаў. Можна вярнуць назад мяне, калі ласка? Ось, усё. Это важная фішка. Можна? Ось, я шукаў, на што бег будзе.
Гэта чырвоны дом. Ці не? Are you looking for this little girl? I'm sorry, but, Father doesn't like it when I talk to strangers. Smart man. He's the manager around here, right? Would you happen to know where he is? I'd love to have a word with him. Go away! Or I'll scream! Не, пачакайце-ка. Clever Гэты чэл, які размаўляе. Няўжо гэта... Яшчэ раз давайте прыслухаемся голас. Are you looking for this little girl? Гэта чэл. Я думаў, што гэта мужик. Зе мужик. Але гэта не зе мужик. Давайте-ка пашукаем. Дзе там гэта ўспаміны яшчэ? Now here's a hard-working man who could probably use a well-deserved smoke. His Гэта I met... Are you... не мужик. Гэта не зе мужик. Дзяўчынка мэн. Ёсць дедмен, ну я зразумеў ужо. Мужик мэн, дедмен, зе дзяўчынка. Карацей, не, тут нешта не тое. Нешта не тое, мне пакуль не складваецца. All right, Richard. It's just you and me. We're gonna have a nice chat. Hey, hey! You really messed you... Не, гэта трэці бок нейкі. Містер Экавіч, гэта якраз такі за мужик. Мужик-мен, так? Вось. Але гэты новы персонаж, які размаўляе зараз з усімі, так? Ён якраз такі за мужиком і ідзе, я так разумею. Ён пытае ў дзяўчынкі... Твой тата, ён жа менеджер тут, ён пытае такія рэчы ў дзяўчынкі, у Лілі. Я такая, не, я нічога табе не скажу, я зараз закрычу. Валецюль. You were here. Блін, каб я памятаў імёны, а? Добра. This was your place. What the hell happened here? Дзе там успамін? July 27th, 1983. The Gemini case. The investigation is moving along, but I think Rekovich is starting to suspect something. Need to move fast. Tonight's the night. So they knew about Thomas. Усё, Томас Рэкавіч. Усё, гэта склалася. За мужик гэта Томас Рэкавіч. Вось. І гэта даследаванне. Гэта, я так разумею, July 27th, 1983. 1983 справа близнюкоў. Investigation is moving along. Расследаванне прасоўваецца, але мне падаецца, Рэкавіч пачынае нешта падазраваць. Трэба рабіць, трэба спяшацца. Сёння будзе, ну, зробім гэта сёння. How much exactly? Яны ведалі наконт Томаса, але... Ага, і гэтага мы не ведаем. Добра. То бок не я адзін не ведаю, гэта галоўная гераіня таксама не ведае. Hey, a eunuch. Someone's got good taste. Так, добра. Мотоцикл, які можна проста агледзець, але нічога зрабіць нельга. Гэта трэці альбо нават чацвёрты. Я думаю, гэта трэці. Мне падаецца трэці па... Было два. Угу. Ляльку можна будзе звонку пакласці і тады ўзмацніцца ўспамін. This looks like it could lift a pound or two. It's missing a handle though. Тут ручки не хапае. Мяне не хапае, нема такога. Яшчэ тут успаміны я чую. Яго прям тут можна і прачытаць. You're one to talk. This was your bright idea. No, they're already on to us. That son of a bitch is one of them. I can feel it. Fine, we'll make sure. Come on. It's almost on. One of them. Who are you? Гэта ўжо Томас. Вось гэта Томас Рэкавіч. І Томас Рэкавіч збіраў ужо свае рэчы, збіраўся бегчы ад тых людзей, якія за ім ідуць. Людзей, якія за ім ідуць, гэта вось гэтае з расследаваннем. Хутчэй за ўсё. Уні шлях хутчэй за ўсё будзе перагарожаны, так? There's something under that engine. If only I could lift it somehow. Добра. Мы зараз электрычнасць запусцім.
Паставім ляльку, атрымаем электрычнасць і зарад гэты адпусцім унутр у ну, духоўнай энергіі. І на пасуднасці як электрычнасць таксама працуе. Як у Alan Wake будзем 2/3 гульні шукаць Болтарес. Ды і мы ўжо шукалі. Мы шукалі Болтарес у першым, по-моему, увесь першы стрым амаль. Так, ляльку паставім. І гэта ўзмацніць успамін. Усё, можна забіраць. Так, я же атрымаў энергію, я свеціцца гэты бок. Мне падавалася, што левы бок я свеціцца мацней, калі ў нас ёсць энергія. Ну ладно, гэта не вельмі прынцыпова. Нам дастаткова проста электрычнасць сюды бахнуць. Ва ўсю гэтую сістэму. Power's out. А як мне аддаць гэтую энергію? Я ж не магу вось тут аддаць яе. Альбо я не... А, пачакайце-ка. Не? А як я павінен? А што калі мне патрэбна прайсці? Давайте разделімся і пройдзем на іншы бок. Вось мы тут. Тело мы сваё там пакінулі. Это месца выглядае як месца, дзе мы будзем з гэтай пачварай тусіць. Пачакайце-ка, а дзе... Блин, я ж не могу надолго свое тело покидать, правильно? Тут нечто? Это униз хутчэй все будет, не-не-не. Треба буде зауважить, что там отбывается. Але мне... Блин, я по краху разваливаюсь. Во сюды, электричность. Ну? Не збираешься дать электричность, не? Ну, як гэта зрабіць? Вось. Вяртаемся в сваё цело, потому что амаль усё. Амаль сябе згубілі. Так, электрычнасць з'явілася. Можа быць, варта што-небудзь агледзець яшчэ? Оп. Ага, зразумеў. Гэта ненадоўга, і мне прыйдзецца скарыстацца максімальна хутка. Электрычнасці яшчэ ёсць? Не, давайте зарад папоўнім. Гэта энергія. Я просто думаў даследаваць дом. Пакідаем целом. Пакінем сваё цело якраз каля гэтага... як жа ж ён? Пераключальніка. Уключым электрычнае зверху і вернемся назад у цело. Зараз уже ведаючы, куды бегчы, тут лупта ўвогуле лёгка. Тут бы верх яшчэ гэты праверыць. Ну ладно, потым. Оп, вяртаемся ў цело. І адразу карыстаемся пераключальнікам. Усё, выключылася. Там звонку хутчэй за ўсё будзе пачвара на вуліце. Таму што там такая лакацыя, прям як для, ну, не бойкі, а для таго, каб хавацца, там яшчэ прадметы расстаўленыя. Ёсць. Можам пролезці. Як гэта быў... Я на... Яна ведае, што гэта якраз таки тое самае месца. Тое самае месца неведома чаму. Дарэчы, тут дрэва ў рэальным сусвеце, таму мы тут прайсці не зможам. І акно зачынена, таму мы з вакном ўжо ні халеры не зробім. Але чаму ты так выглядаеш, быццам бы ты тут зараз нешта будзе?
Праз двері я проходити не буду зараз, я обійду спеціально. Бо зараз нас затягне яшчэ у гісторыю нейкую. Пачакай-ка, тут успамін ёсць. Толькі ён размазаны амаль, ну, знішчаны. Не? Я не памятаю, якімі карыстацца. Але хутчэй за ўсё зараз яшчэ пакуль рана. Чагосьці яшчэ не хапае для таго, каб успамін трымаць. Ну, вось каля злева, каля дома там круціцца белае такое. Калі вы паспяваеце сачыць на адразу двух экранах, па сутнасці, там аж тут падзея. Ось і тут таксама ўспамін ёсць. Гэта ўсё ўспаміны. Прям у твар тыркаюць нам. Полымя? Это месца ў духовным сусвеце ніколі не перастала гарэць. Яно працягвала гарэць і гарэць. Лілі казала нешта пра пажар, таму гэта хутчэй за ўсё пра яго яна казала. А што мне рабіць? Ну, увайсці ў дом я ўжо не здольны. Там проста немагчыма гэтага зрабіць. Таму што мне блакуе полымя ў духовным сусвеце. Это хто не ведае, тут атрымліваецца як бы паралельна ў цябе. Калі хаця б у адным сусвеце табе нешта замінае праходзіць, то ты ўжо не можаш прайсці, па сутнасці, ты ўжо заблакаваны. Успаміны гэтыя. Так, это яшчэ энергія на шчыт ёсць. Давайте возьмем энергіі ззаду. Я магу гэта зрабіць, можа быць, мне гэта штосьці дасць. Я магу скарыстаць дрэва прайсці ў духоўным абліччы. Ось так. Вітай, Міхаль Гареза. На Зілксонг адпраўляецца 10 000. Дзякуй, вялікі. Так. Вернемся назад у цела. Энергію атрымалі сабе. Не ведаю навошта, але няхай будзе. Калі ён ніколі не перастаў гарэць, то мне можа патушыць яго патрэбна неяк. Альбо яшчэ штосьці. Просто вось гэтыя ўспаміны, мне падаецца, самае актуальнае, не? Я магу з успамінам нешта зрабіць? А, тут ёсць нешта, ляжыць. Вось, успамін ёсць. Зараз збярэм хаця б адзін успамін. Да, что ты будешь робить? Давай. Ой, замацевалось. When you hear them squeal, when you smell their bodies burning, you'll tell me everything. You'll beg me to listen. There were children inside. Was she? Was I? Тобто этот чел прийшов і спалив хату Томасу. І там, хутчэй за ўсё, была Лілі і, магчыма, мы. Таму што дзяўчынка казала пра пажар і казала, што мы былі разам. Успаміны яшчэ далей ведуць. Так, і тут ось воно паліво. Goddamn freaks. You think you're so special? You'll burn just like the rest of us. Jesus. Тобто гэта разлаваны хлопец, патрыёт, як ён сябе называе, той, хто збіраецца зрабіць правільную рэч. Ён прыйшоў і спаліў гэтую хату. Але што ён намагаўся зрабіць? Ну, чаму? Матывацыя яго пакуль увогуле гэта новы персанаж, і матывацыя яго не зразумела абсалютна. Okay, let's see who you really are. You fuck.
А гэта... Tight, huh? You Чакай, wanna give it a гэта ж go? Томас. Be my guest. Nah, this one's all yours. I like to think I'm more of the brains of the operation. Yeah, I got an idea. Why don't we... or that. Yeah, word two, I guess. Right. What do we have here? Звыш сакрэтныя дакументы, нейкія яшчэ шмат чаго. I knew he was trouble. Агент, типу, нейкі? Security service. КГБшник. Shit. That's no way to talk about a government agent, comrade. Добре. Ну, тобто КГБ на його вийшло. Чому? Що він скрав? Wake up, comrade. Socialism ain't gonna build itself. Fuck. You don't know who you're messing with, kid. Oh, but I do. I've spent a lot of time getting to know you, Thomas. In fact, you're kind of a pet project of mine. Oh, yeah? What's my Speedo size? Funny guy. Oh, I love this one. You like it too, comrade? Fuck you. Let's play a game. It's called What Makes Thomas Tick? So, the Nazis found you in Warsaw when you were, what, 3 years old? Oh, they were gonna kill you, but they didn't. No, they saw your potential and wanted to harness it. But then, poof, the war's over. In comes the heroic Red Army, and They locked me up for years. Fucking savages. they do important scientific research. Find out what it is that makes you special. And what is that exactly? Ask your mom. Окей. You enjoy it, don't you? Hurting people like those scientists. What were you? 18? I saw the photographs. I know how to make a man hurt, but I gotta say, I was impressed. Stick around. I'll give you a live demonstration. And there you were, free at last, but always on the run. And look at you, you almost made it. But you had to use this power of yours again. And on who? On your best friend, Richard. You had it coming. Yes, I know you wanted revenge, I understand. I would do anything for my child, too. Whatever it takes. Leave my children out of this. Children. Yes. How much pain would you endure to keep them safe? What would you sacrifice for them? Your freedom, maybe? Я зараз припинюся, тому що зараз хоче все далі перейти історія. Давайте тлумачення трошки. Томас, гэта вось якраз такі незвычайны хлопчык наш, які стаў мужиком, і ў выніку ён забіў Рычарда, і ў яго дачка Лілі была. У яго, па-першае, дзеці, гэта важна. У яго не адна дачка, хутчэй за ўсё дзве дачкі, і хутчэй за ўсё другая дачка гэта мы, то бок Марыянна гэта дачка Томаса. Адсюль як бы наша сувязь, таму атрымліваецца у нас ёсць таксама такія ж здольнасці, ну падобныя здольнасці, гэта тлумач, ну гэта лагічна тады атрымліваецца, так? Сам Томас у дзяцінстве, у яго заўсёды былі гэтыя здольнасці. Калі яму было 3 гады,
немцы збіраліся яго забіць, але не забілі. Нешта яны знайшлі ў ім гэткае, што было важна для іх, і яны пачалі яго даследаваць. Але вельмі хутка іх выпнулі з як бы калі ён яшчэ быў зусім малы, і немцы яго забралі, але ў выніку як бы ён застаўся жывы. Прыйшла чырвоная армія, як бы гэта самае, яны даведаліся пра даследаванне гэтых немцаў і самі забралі яго, навукоўцы забралі гэтага Томаса да сябе. Вось, і ўсё яго дзяцінства ён правёў у лабараторыях гэтага самага Савецкага Саюзу, так? Дзесьці ў гэтых лабараторыях над ім ставілі эксперыменты і спрабавалі неяк кантраляваць яго нейкую здольнасць. Якую здольнасць наш вось гэты чэл, з твара якога мы зараз назіраем, ён не ведае. То бок ён сам спрабуе выбіць гэта хутчэй за ўсё з Томаса, яму цікава. Яму патрэбны адказы. І Томас да 18 гадоў ён правёў у гэтых лабараторыях і вырваўся адтуль. Хутчэй за ўсё дзякуючы сваёй здольнасці якраз такі. Вось, ён вырваўся і адправіўся, скрыўся. Яго не змаглі знайсці, змяніў хутчэй за ўсё імя, карацей, не знайшлі. Можа, карыстаўся сваімі здольнасцямі яшчэ для чагосьці, каб даць сабе, прабіць сабе шлях куды-небудзь. І вось ён застаўся. Ён схаваўся, і ніхто не ведаў, дзе ён, што ён. Усё нармальна, яго ніхто не кранаў, але ён спаліўся ў пэўны момант. Спаліўся ён у пэўны момант якраз такі з-за таго, што ён скарыстаўся сваёй здольнасцю, і тады вось па гэтаму ланцужку на яго і выйшаў наш невядомы чэл, КГБшнік гэта. Ён выйшаў на яго след і знайшоў яго. Чаму ён так ненавідзіць Томаса, невядома. Вось, ён люта яго ненавідзіць, ён хутчэй за ўсё, Томас нешта перайшоў яму дарогу, хутчэй за ўсё неяк нашкодзіў яго дзецям, таму што ён вельмі востра ўспрымае пытанні дзяцей, так што гэты ляснуты КГБшнік, гэта якраз такі яшчэ і ён неяк звязаны як бы з Томасам нейкім чынам, пакуль нам гэта невядома. Гэта палякі зрабілі так. А вось гісторыю Томаша нам просто як в Боквелл, што? Паказваюць. Ці гэта бачыць Мар'яна? Мар'яна зараз, бачыце, яна ўзяла запальнічку, і гэта запальнічка належала гэтаму чэлу, КГБшніку. Але настолькі моцная духоўная энергія там была, некаторыя прадметы выклікаюць у яе прям прадбачанне з боку гледжання гэтага персонажа. Такім чынам мы бачылі Томаша гэтага. Вось, мы ў пэўны момант глядзелі, як Томаш забівае Рычарда, праз успаміны Томаша. Паехалі далей. That's what I thought. I'll let you go. But first, I want you to tell me all about these powers of yours. Then earn it! Come on! Enough of this sissy shit! Hit me! I thought you'd never ask. Цікава, Some rest, Thomas. Томашу Next time you wake не up, патрэбна амаль нічога. the real pain І вось ён спаліў хату пайшоў. Томашу, мне падавалася, яму проста патрэбна выпусціць гэты дух свой. Чуйна, як гарыць дом. Wake up, sleepyhead. Time's running out. What did you do? Here. See yourself. No! You sick fuck! Let me out of here! Let me out! You're still in there, Thomas. Will you show me now? Conrad. Whatever. Takes. Оп. Ён адправіў сваю душу гэтую, сваю палову душы унутр гэтага КГБшніка, хутчэй за ўсё зараз. Мне падавалася, яму нічога ўвогуле не патрэбна. Магчыма, візуальны контакт і дотык. Okay. Gotta move fast. Thankfully, this place has a way of messing with the time flow. I still got a chance to save them. Так.
Глядзіце, мы зараз гуляем за як бы альтер-эго нашага Томаша. КГБшнік не ведаў, чым як працуе здольнасць канкрэтна яго, і я не памятаю, альбо візуальна, мне падавалася проста візуальны кантакт, але падаецца дотык вельмі важны, устойлівы дотык. Вось. І у выніку Томаш змог пранікнуць унутр вось гэтага КГБшніка, і зараз унутры яго знаходзіцца. З-за таго, што час ідзе ў гэтым сусвеце і ў яго галаве там трошкі па-іншаму, ён можа, ну, паспець усё зрабіць, то бок і разабрацца з ГБшнікам і выратаваць сваіх дачок, я так разумею. All work and no play, are you, Henry? All right. Let's see what makes you tick. No way across. Guess I'll just make my own. Я не зусім памятаю, як за яго гуляць. Я памятаю, што яго адрозніваюцца здольнасці. Там нешта прям нейкая пачвара ўнутры у гэтага знаходзіцца. Як было з Рычардам. Бачце? Оу, гэта вельмі нагадвае... Слухайце, можа быць, гэтая хрэнацень, якая вылезла, яна ўсялілася у гэтага ГБшніка? Таму што нешта падобнае на яе знаходзіцца. Ну, гэта тлумач, чаму ён ляснуўся тады. Вось гэтая пачвара, яна, я так разумею, яна мяняе... Цікава, як яна працуе. І адкуль яна ўзялася тады. Таму што я думаў, што гэта вызваленая альтер-эго Рычарда. О, не... Так, Рычарда, вось гэтага дзеда, карацей. Я думаў, але зараз у мяне сумневы. Вітаю, Борис. Так, мы тут ва ўсю пранікаем у КДБшніка. Зараз мы поўнасцю пранікнем у яго і даведаемся, чаму ён такі, які ёсць. Так. І вось он. Вось он, дзіцёнак унутраны гэтага чэла КГБшніка. Толькі бы ведаць, дзе ён знаходзіцца канкрэтна. Так. Знайсці, як спыніць Генрі. Яго клічуць Генрі. Але... Неяк дзіўна. Так, справа... Мяснік. 73523. Нумар справы. Назва мяснік. Падазраваны Джейкаб Вільк. Подозреваный у крадежи, падмане, нелегальном гандлю. Даследовальнік Генрі Вільк. О, сеньор канцаблер, гэта хутчэй за ўсё нават яго брат альбо нешта такое. Ну, бачыце, Якуб Вільк і Генрі Вільк, і вось яны карацей звязаныя. Ну, карацей, справу ён нават на сваіх родных справу заводзіў і іх вырашаў. Ну, па голосу реально яго тата. Альбо старэйшы брат. Ён краў мяса. О, ён сам свайго бацьку і здаў. Given your line of work, you had ample opportunity to commit your crime. It is a crime against the people, punishable by death. Anything to say in your defense? I'm sorry, Henry.
Ну, хутчэй ўсё так, гэта тата. І ён свайго ж тату здаў і па сутнасці забіў. Ну, забіў у сэнсе, выкарыстоўваючы сістэму ўсю судебную. Яму і пачвара ўнутры не патрэбна было. Так, я думаю, што гэта ўсё прям спакойна і так працавала. Яму не патрэбна, каб у яго усяляўся хтосьці. На рэвольт адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Мы ў пэўны момант зробім перапынак на 5 хвіліначак. Я паснедаю хутка і я яшчэ рэкламны... Пачвараць тут паблізу дзесьці. Пушу рэкламны блок, каб адна з Твіча чапіўся са сваімі прыроламі рэкламай. Зробім гэта... Ну, я зловлю тут зараз момант нейкі. Оп. Оп. Пачварка. Дарэчы, здольнасці хавацца у гэтага чэла няма. У Томаша. То бок я не магу ўзяць ды схавацца дзесьці. Ну, там, прысесці, там, затрымаць дыханне. У сэнсе забаніць, навошта? Оп. Пачвара паблізу. Яна здаравенная, яна прям больш, значна больш, чым у... Ну, нават у Томаша яна была... О, не у Томаша, выбачаюся. Як блытаю. У Річарда была прям гіганцкая пачвара. Але яна расла з часам, яна там доўга павялічвалася. Гэта самае, на ежу. Адзнакі. Талон на ежу, карацей. Ось она, мясніцкая. Потому что гэта вірус такі з машинкамі. Усё позна. На цивілізацыю 5 адпраўляецца за 500. За деда. Так. Мне памяць кароткая. У бацьці. Што? Оу. Я тут не пройду. Получается, так? О, не-не-не-не. Все? Отчапился? Я могу от гэтага пазбавіцца, не? Не могу, заблокавана. Добра. Ну я не той, каб моцна шкодзіць Томашу. Він може спокойно проходить. Я, в принципе, могу просто пробегчы. Так-то. Я могу шкодить, але не критично. На Titan Chaser отправляется яшчэ 1000. Дякую вялікі. О, блин. Ладно. Я могу пробегчы. Оп. Сховалися. Галоўнага антаганіста грае ці агучвае той жа актор, што граў Хікса ў Death Stranding. Трой Бейкер мало, шмат дзе ўвогуле. Трой Бейкер адзін з самых папулярных, калі не самы папулярны актор агучкі. Ну, канкрэтна для гулень. Ён там яшчэ шмат чаго робіць, але для гулень гэта дакладна прям адзін з самых такіх вядомых. Так, Трой Бейкер, блин, на ім шмат. Індустрыя трымаецца агучкі, карацей. Я не ведаю, што мы будзем рабіць, калі з ім нешта здарыцца. Можна сказаць, усе гульні адкладуцца. Так. Я тут тады прайсці змагу. Самі будем агучваць. Добрая ідэя. Вітаю, Мармоль, давно не бачыў. Так.
Пум-пум-пум-пум-пум. Пролезем праз верх. Дарэчы, наконт агучкі. Калі вы не глядзелі самурая Чамплу, усё даўно ўжо выкладзена ў вольны доступ, знаходзіцца на кінакіпе, на скрынцы. І дзесьці можа быць яшчэ. Вось, можете паглядзець, файная агучка. Раю слухаць у навушніках. Я вельмі вам раю. Яно вельмі файна ў навушніках звучыць. Гучыць пад навушнікі і рабілася. Ну, навушнікі альбо картовую сістэму якую. Зараз пераглядаю сам. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. А што гэта рэчы дзіцячыя нейкія? А, ну, не. Это просто тут на мясніцкім гэтым заводзе рэчы дзіцячыя нейкія, але тут абы што, ну, тыпу, што нацягнуў? Я накладна не павінен тут нешта знайсці, а? Там, пачакайце-ка, там злева нататка нейкая. І у нататнічку... Even motions, against the grain. Тлумачэнне, як раздзелваць парсюка. У дзіцёнка ў яго хованцы. Пачакайце-ка, а што? Я забраўся сюды, і што мне далей? Это ж тупик. І ўсё? І што? Мне неяк... У мяне нейкі па адчуванню софтлок зараз адбыўся. Тыпу я нешта быццам бы не пабачыў. Назад я вярнуцца не магу. Гульня не дае, так? Наперад тут таксама нічога. Давайте гэта будзем вырашаць пасля перапынка. Зараз зробім якраз такі перапынак. Тут нейкая раптоўна закраслі, можа быць, загружацца зараз прыйдзецца. Вось, зраблю перапынак, 5 хвілінак перапынку. Я пушчу рекламны блок, об нас Twitch отшапился со своими рекламой на прироле. Все равно я зараз ничего робить не будет отбываться. Вы ничего не пропустите, кратей. Блок будет прикладно на 3 хвилинки рекламы. Поехали, давайте.
Працягваем зараз. Нават менш, чым за... Ну так, усяго за 3 хвілінкі далі рады. Добренько. Так, і зняць сцену. Незразумела, чаму я далей прайсці не магу. О, у яго свой шчыт ёсць. Я зараз пераправеру, можа быць, нешта можна тыркнуць, каб яшчэ нейкую здольнасць выкарыстаць у яго. Не, толькі шчыт і прадбачанне гэтае невялічкае. Можа быць, яшчэ штосьці. Не, літаральна нічога. Прям нават не зразумела, навошта мы адчынялі вось гэтую... Давайте паспрабуем загрузіцца. Вось тут. Апошняе захаванне, таму што, мне падаецца, я засофтлочыў гульню. А гук дзе? Гуня, што такое? Вось. Калі ў налады гука залазіш, толькі тады гук з'яўляецца чамусьці. Можа, мне патрэбна да той... Ну, я не ведаю. Вось там, бачыце, праход. І папярэдні раз падаецца у Рычарда, калі ён колупаўся, ён таксама бачыў нешта такое. Але адчыніць гэта проста так нельга. Ні музычкі, ні калеры. Fuck! Don't you hide from me. Угу. Bad boy! Паспею. Гука няма. Ну, у сэнсе... Дзе? Што за приколы з гукам? Музыка знікла. Ну ладно, мелкі баг такі, не блокуючы. Правильно? Where are you, boy? Нават без музыкі неяк і дзіўна трошкі гэта ўсё выглядае. Нічога такога няма ў мяне. Падаецца. Падаецца. Дайте-ка момент. Так, працягваем. Ну, па сутнасці, няма куды ісці ў гульне, акрамя як у тое месца. Пытанне толькі, чаму я нічога не мог рабіць там. Ну, там акрамя вось гэтай нататкі, па сутнасці, нічога і няма. Тут не прайсці нідзе, нічога. Вось, застаецца адна гэтая кропка. Назад не вярнуцца. Можа, я триггер які не зачапіў. Магчыма, я зламаў гульню нават яшчэ раней. Вельмі нечакана неяк. Так, читаем нотатку. Нотатка ёсць. Адчыняем. І тут пуста. І я нічога не магу рабіць. Ні касету ўзяць, нічога такога. Я віншую чат, мы зламалі гульню нейкім чынам. А што я павінен зрабіць тады? Просто назад нельга, вось як толькі ты тут трапляеш, усё, назад шляху няма. Гэта нават без кубікаў, так, у мяне мастацтва просто ламаць гульні. Давайте я зараз пагляджу праходжанне. Пагляджу, што канкрэтна мне патрэбна рабіць, як бы што чакаецца, таму што выглядае вельмі дзіўна.
The Medium. Butcher. Walkthrough. Так, ось воно повністю проходження. Ось чел залазить тут. Так. Ідзе, проходить праз верх, адчиняе і забирае туль нож. То бок, там у... Гэта як звычайна, гульня трошки, я зразумеў. Мне не вельмі падабаецца гэтая механіка ў гульне. Я павінен прадбачаннем скарыстацца ў пэўным месцы. Нічога мне не падказвае на гэта, мне проста патрэбна было здагадацца. Гэта я не засофтлочыў, гэта проста вось гэта механіка, якая мяне трэці раз ужо падманвае. Я магу забраць гэта? Вось. Успаміны далей. Не, я нічога не зламаў. Назад нельга. Ну, потому что с великими перепынками гуляем, а автоматизму не выправил, не выпрацавалася, я так разумею. Яно так, але гэта патрэбна ў гульне літаральна ў трох момантах. У пачатку, тады, калі я затупіў, і зараз. Калі я трэці раз затупіў. Гэта вельмі рэдка выкарыстоўваем механіка, то бок пабачыць рэчы вось гэтым прадбачаннем рэчы, гэта нармальна. Ну, яшчэ я ім карыстаюся, хоць і рэдка. А вось, калі табе патрэбна... Так, вось зараз можна праскочыць. Калі ты назіраеш, ужо глядзіш на штосьці прыбліжана, і там скарыстацца, гэта патрэбна вельмі рэдка. Літаральна вось проста пэўныя моманты ў гульне. Так. Забралі ўспамін, ператварылі яго ў энергію і скарысталіся, каб пазбавіцца гэтай блакады наперадзе. Ну, я так разумею, што у яго таксама КДБшнік траўмаваны. О, зноў гэты пакой? Толькі ўжо са свіннямі. That's good. See how easy it is when you do as you're told. Огуле развалілася брама гэтая. Не магу што-небудзь яшчэ зрабіць, не? Давайте глядзім пакой гэты. Так. Два слова, Daily News, патрыятызм мацней, чым кроў. Не так часта мы бачым патрыятызм такой якасці, як была паказана на працягу апошніх тыдняў галоўным канстаблем Генрыхам Вількам. Просты афіцэр грамадзянскай паліцыі. Вілік паказаў яго сваю адданасць у будаванні бла-бла-бла, бла-бла-бла. Давайте я, за таго, што тут даволі шмат, я просто прачытаю пра сябе і асноўны сэнс вам перадам. Так, прапаганда, карацей, тут ідзе. Карацей, ён раскрыў справу самага мяснога скандала, і за гэтага, ну,
пасадзяць, а калі дакладна, калі хтосьці будзе абвінавачаны ў гэтым, то яго павесяць, карацей павесяць усіх, там і дырэктароў нейкіх і яшчэ. Калі спыталі пра каментары, яго адказ быў просты. Я проста зрабіў тое, што лічыў правільным. Вось яго картка. Так, нумары, выдана ў 79-м годзе, скончваецца ў 90-м. Міністэрства ўнутраных спраў, Генрых Вільк, агент КДБ. Так. Ёсць яшчэ што? Не, няма нічога. Ідзем далей. Тут можа. На конт. Бачыце? Зараз прыйдзецца карыстацца. Не забываць, што такая штука ёсць. Зноў гэта малы. Feel sorry for you, Henry. Let's see how that works out. Зноў гэты малы. Тут трохі больш экранаў, але пачвара не бачна, дарэчы. Яшчэ запіс. Vilk, is it? Henry Vilk? What's this about? Straight to the point. No fear, no hesitation. If you wanted me dead, I'd be dead already. So, what do you want? I want to offer you a job. I'm listening. I've been doing this a long time. I've come to know people. See what makes them tick. See their potential. Agreed. On one condition. Huh? The work I do for you, it stays at work. That's the way we like it. It has to. If it doesn't, I'm holding you accountable. Welcome to the family. Яго прынялі на службу кудысьці. Нават фразачкі, што цябе, ну, не ведаю, тик, гэта па тыпу, што цябе, ладно, неважна, я зараз перакладу у гэта самае. Мелкія моманты перакладу ўдавацца не буду. Карацей, яго прынялі на службу. На службу куды, невядома. Але гэта справа хтосьці вельмі магутную. Зноў жа, я просто, як бы там security office, security service, яго прынялі на справу. Я так разумею, яго прынялі ў КДБ, вось, у гэты момант. І ў 79-м годзе. Гэта на то, што я правильно разумею. Калі не, то можа быць яшчэ кудысьці яго прынялі. Яшчэ больш нейкі закрыты клуб, скажем так. Зноў праца. Мы зноў апынуліся ў частцы, дзе ў яго толькі гэтыя дакуменцікі розныя. І тэчкі навокал. І пачвара гэтая водзіцца. Яна, дарэчы, водзіцца толькі тут, на заводзе яе не было. Нагадваю, для тых, хто не ведае, гэта ўсё адбываецца ў галаве чалавека, нейкага КДБшніка. То бок мы
Выкарыстоўваючы свае здольнасці, Томаш, гэта не галоўны герой гісторыі. Куды мне гэта ўсё? Вось сюды. Томаш ва ўспамінах сваіх прабіраецца ў галаву гэтага чалавека. Вось, гэты чалавек, гэты КДБшнік, у гэты момант, нават у гэты момант успаміна, паліць зараз літаральна дом Томаша і разам з яго дзецьмі. You ever heard of Neva? Яму далі працу, адправіцца ў Ніву. Спецыяльнае назначэнне ад майору Генрыху Вільку. Каля Кракова было знайдена вельмі мы зацікаўлены ў пэўным чалавеке. Пэўны чалавек, які мы зацікаўлены, быў знойдзены у санаторыі Ніва каля Кракова. Мясцовыя даследавальнікі даклалі у абдзіўнай справе, якая уключала ў сябе мастака, ну, схавана, як это, classified. Ну, карацей, топ-секрет, карацей, не закрытая інфармацыя. Але мы ўжо ведаем, што гэта Томаш. Вось гэты Томаш якраз такі. Чалавека знайшлі жывым, але ў стане расліны. Былі падазрэнні, што ён прыкідваецца, але даследаванне паказала, што няма ніякай траўмы галавы. Магчыма, звязана са справай блізнюкоў. Калі ласка, звяжыце, паглядзіце файлы такі-то, яны схаваныя зноў. Зрабіце ўсё ціха і чыста. Тое, так, як вас вучылі. Нататка, я вельмі рэкамендую, каб вы пазнаёміліся з нататкамі савецкага навукоўца, якія былі атрыманы падчас зноў схавана інфармацыя ў 1950 годзе. Вам далі доступ да архіваў нумар 1138. Гэта толькі для вас, Вільк. Можете праверыць. Калі ласка, звяжыцеся з вашым афіцэрам для дальнейшага брыфінгу. Добра. А дата ёсць гэтай справы, так? На дакуменце. Даты няма? Не, 16 там... Не зразумела нешта. Які год не ведаем. А не, пачакайце, там унізе ёсць дата. Не. 13-6. Але няма года. Было б файна, калі б год быў яшчэ. What's this? Так, тэставы аб'ект нумар 40... Сесія 42. Аб'ект працягвае праяўляць моцныя свыснатуральныя здольнасці. Ён кажа, што іншае закрэслена, размаўляю з ім, паказвае прадбачанне. Бягучая тэорыя. Падазраецца сувязь з, зноў закрэслена, магчыма, усталяваная як результат досведу блізкага да смерці. Патрэбна больш тэстаў, каб пацвердзіць тэорыю раздзялення. Гэта, хутчэй за ўсё, якраз такі эксперыменты над самім Томашам, які зараз у яго галаве сядзіць. Таму што якраз такі Томаш можа раздзяляць сваё цела і... Ой, бачыце, на пачвара ходзіць. Фаулплей, брудная гульня, тут сэнс у тым, што хтосьці дапамог за дзеду перайсці ў стан каменчыка. Гэта... Фаулплей, проста гэта можа быць яшчэ і прыкідвацца. Ну, по типу, ты можаш якраз такі, ну, просто прыкідвацца. Вось. Але ты маеш рацыю, хутчэй за ўсё ў гэтым выпадку канкрэтна мелася на увазе, што хтосьці яму дапамог. Так. Зноў жа, нюансы перакладу я спрабую захаваць як мага больш тэмп, каб не... Я разумею, што некаторым увогуле не цікавы нататкі. Вось. І сядзець перакладаць іх вельмі дакладна і ўдала. Гэта не мая мэта. Мая мэта, каб захаваць вам, каб вы разумелі агульны сэнс падзеі. І гэта канкрэтна такі вось моманты мелкія. Яны могуць быць важнымі. І варта за увагу рабіць, калі гэта прям уплывае на штосьці. Ну, моцна, на паразуменне.
Ось, тому што я зноў жа я не затрымліваюся, нават калі мне не вельмі ўдала пераклад у галаву. Першы, які пераклад у галаву прыйшоў, я ім карыстаюся. Інакш мы будзем вельмі доўга сядзець з гэтым. Сесія нумар 43. Сённяшняя сесія раптоўна спынілася з-за інцыдэнта ў тэставай камеры. Так, калі мы ўводзілі гэта самае... Калі мы ўводзілі субстанцыі, ну, карці лекі, галоўны навуковец, доктар Схавана, прыйшоў і датыкнуўся да суб'екта. Зноў закрэслена. Яго хутка адправілі ў шпіталь. Гаспіталізавалі. Нягледзячы на тое, што ў яго не бачна ніякіх фізічных траўм, ён трапіў у стан расліны, з якога, ну, у кому, па сутнасці проста, у стан комы, і з якой яму яшчэ прыйдзецца восстановіцца. Так. Наступныя сесіі былі спынены на невядомы час. Ну, па сутнасці, Томаш, дзіцё, ну, гэта дакладна Томаш, і Томаш якраз такі скарыстаў сваёй здольнасцю і раздзяліўся, і забіў, па сутнасці, лекара. Пачварка. Так. Сесія 44. Нагадванне, што сённяшняя сесія была, ну, як это, перанесена. Нягледзячы на павелічаную дозу, суб'ект застаецца вельмі небяспечным, экстрэмальна небяспечным, і патрабуе быць, гэта самае, restrained, ну, карці звязаным, адначасова фізічна і ментальна на працягу ўсяго тэста. Падвышаная бяспека, ну, варта карыстацца падвышанай бяспекай. Ну, добра. Быць вельмі крайне асцярожным быць, вось. Не карыстацца падвышанай бяспекай, гэта літаральны пераклад. А, ён кажа... А, не, так, ён не ў множным ліку іх сказаў. Ён адзін. Усё проста, перамагчы розум КДБшніка і выйсці з успаміна. Вітаю, добрай раніцы. Так. О, жак які-то прыгожы, а? Так. Працавала, падаецца. Толькі пачвары не бачна нідзе. Яго прыдавіла быццам бы, але быццам бы і не прыдавіла. Не думаю, што мы так проста ад пачвары гэтай пазбавіліся. О, чую, несется сюда. Оп. Оп. І тут пройшли. Але нам же ж нават не патрэбна з гэтай пачварай штосьці рабіць, нам патрэбна з дзіцёнкам разабраць. Ну, як бы, нам, гэтаму Томашу, з якога мы гуляем зараз. Ну, ўжо гэта ўсё ўспамін нагадваю. Выглядае як Silent Hill. Гэта зрабіла Bloober Team, якая натхнялася Silent Hill'ом, і потым яны зрабілі, напрыклад, ремейк Silent Hill'a. Вось, гэта яны якраз такі зрабілі яго. Па сутнасці, гэта быў тэст-драйв перад ремейкам.
А пасля гэтага яны яшчэ і зрабілі Кронос The New Dawn, які, на мой погляд, вельмі нагадвае нейкую мешаніну з гэтым самым, з Resident Evil, такі і Dead Space, і скокамі ў часе. Ага, і зараз працуюць над ремейкам першага Silent Hill. Так. Так што, ну, нічога дзіўнага, што яно падобна. Яны, нам падаецца, усе ремейкі ўсіх Silent Hill'аў наробяць. Не той, каб я ўпэўнены, што нам патрэбны прям ремейк трэцяга Silent Hill'а, ён усё яшчэ файна выглядае, на мой погляд. Але новую частку Silent Hill'а не здзіўлюся, калі яны зробяць. Мама, тата і я. І я на вазочку, мама напужаная, тата у быццам бы у полумі альбо ў крыві, штосьці з татам не так. Мы зараз у яшчэ нейкую частку ўспамінаў перайдзем. I'm going away tonight. Business trip, short notice. Couldn't be helped. Ага, дзіцёнак у вазочку. Гэта дзіцёнак, які маляваў у вазочку. Гэта ён маляваў сям'ю, гэта не сам Томаш маленькі, а гэта якраз такі тата вось у чырвоным. Гэта якраз такі боже, не Томаш, Генрі гэты. КДБшник. Say goodbye to him. Не развітаешся з ім? Not sure if that's a good idea. I've worked. Я нават не развітаўся з сынам. I see. And again, maybe I should. Дзяўчыны-падлеткам гэта якраз такі трэцяя. Whatever you wish, dear. Речі малого, я правильно розумію? А чому тут нож робить Саймон? ігри? А, драуляний. Саймон його ключ. Та чому мені Саймон знайоме ім'я? Dad? Саймон. Де Саймон ім'я возникало? Are you going away again? Daddy has to go to work. Once I get back, we can go fishing. You'd like that, wouldn't you? I don't like it when you go. I know. But sometimes Daddy needs to work. It's good for all of us. You understand, don't you? Магічик 3 устримив для такої старої гульні, аж мурено виглядає. І вона просто розривала мозк у 2003, коли вона вийшла. 2004 максимум. Ее литерально только поширение подвысили, и усё. И она усё еще кайфово выглядає. У катсцены дык увогуле просто космос. Aha. И вось детенок. Это маленький Генри, скажем так. This is it. You made it. You're just in time. That's right, kid. Just come to me. I'll put an end to it. I'll set you free. No, it won't let us leave. The monster, it's... Don't worry about the monster, kid. I'll deal with it. I'll put it down for good. Not if it puts you down first. What did you say? What is that? Find here. A guilty conscience? Is it
А. Гэты КДБшнік ніколі нармальным не быў. У яго няма хаваючыхся нейкага дзіцёнка, якога можна проста атакаваць, як ён зрабіў з Рычардам. Ён нічога не можа гэтаму КДБшніку зрабіць, з-за таго, што ён пачвара ад пачатку да канца. Хтосьці змог, ну так, просто не за нечаканасці я змог скарыстацца гэтым. Так, Маріэна гэта ўсё ж такі дачка Томаша. Томаш, конечно, то яшчэ мудак, але як апынулася яшчэ і тата. Яны ўсе тут турмаваныя. Прям моцна. Remember? It's him. It was always him. Thomas. А гэта ж пачвара, яна... Гэта дух гэтага КДБшніка. Tried to kill us. What did you do to her? Я мусіць быць сляды таго падпала. Яна ёсць, яе левая рука апаленая. He wanted to save us. To save her. Maybe. In a way, that's exactly what he did. This is fucking madness. This place. It reeks of it. Madness. Grief. Яно зараз хутчэй панясецца далей, давайте коротко апішу, пра што размова і што адбываецца. Як вызначылася, ну я гэта ўжо казаў, але буду паўтарацца час часу. Вызначылася, што галоўная гераіня дачка Томаша. Томаш гэта дзіцёнак, які ён, ну, мужик уже, так, зе мужик, калі вы памятаеце папярэднюю размову, гэта зе мужик. Ён вырас у умовах, дзе яго над ім бясконца ставілі эксперыменты, так?
Ён усё ж такі вырас, завёў сям'ю, схаваўся ад гэтых людзей, якія яго пераследавалі. Вось. Але потым чалавек, яго найбліжэйшы сябра, які па сутнасці яго трошкі вяртаў да рэальнасці, Рычард, па сутнасці замяняў яму тату. Вось. Гэты Рычард расліў яго дачку, Лілі. Наколькі я разумею, Лілі. Вось. І за гэта ён забіў Рычарда. Забіў незвычайна, выкарыстоўваючы сваю здольнасць, то бок ён можа пранікаць у розум іншых людзей і забіваць у іх чалавечнасць, скажем так. Што па сутнасці ператварае іх проста ў раслінку. Вось у гэтым яго і здольнасці ёсць. Мы зараз папярэдні сегмент гулялі якраз такі за тату нашай гераіні, так, Маріян. Вось. Дачкі было дзве, дачка Лілі і дачка Маріян. Адбыўся пажар, гэта які зладзіў КДБшнік, і, дарэчы, вось гэтыя пачвары і ёсць дух гэтага КДБшніка. Ён і падпаліў гэтую хату. Лілі і Маріян, ну, як бы, Лілі, яны памёрлі ў розныя моманты часу. То бок яны не памёрлі ў пажары, наколькі я разумею, абедзве. Таму што дзяўчынка памёрла ад чагосьці яшчэ. Мы не ведаем ад чаго, і гэты КДБшнік не ведае сам. Вось, ну, як мінімум яго вось гэта душа пачвара не ведае нічога аб гэтым. Вось. А што здарылася з намі, таксама, ну, яна крыху згадала, але таксама наша гераіня пакуль яшчэ Маріян не падзялілася, што канкрэтна яна памятае. Вось. Я так разумею, таму што гаворка была пра хворую дзяўчынку, так? Была гаворка пра хворую дзяўчынку ў лістах у паштоўках, там жа быў і ляснічы, які прыглядаў за дзяўчынкай нейкай. Яна хварэла. Чым яна хварэла? Чым там праблема? Невядома. Вось. І якраз такі спрабуючы, мы пакуль у нас не хапае вось гэтага невядомага, па тыпу, як Маріян выратавалась, як яна жыва і што далей, як яна трапіла па тыпу, ну, у сіроткі прыют яе далі. Як памёрла Лілі, яе сястра маленькая, яна яшчэ дзіцёнкам памёрла, ёй павінна было быць колькі там 13, калі гэта самае, калі лясніч там альбо 16, і ляснічы нейкім чынам яе выпусціў, і ён вельмі пра гэта пашкадаваў там потым у нататках сваіх. Чаму? Невядома. Што канкрэтна за праблема з ёй, таксама невядома. Калі яна памёрла, невядома. Магчыма, гэта ўспамін пра дзяўчынку, якая бяжыць праз лес. Гэта можа быць успамін якраз такі пра Лілі, і гэтая дзяўчынка гэта Лілі. Магчыма, але гэта здагадкі ўсё. Then it's about time to clean it up. Once and for all. I'm sending you where you belong. Henry! Не, халера сабе, яна проста ўзяла ды адправіла яго дух. Thomas Rekovich. Зноў жа, дайце невялічкі момант. Вось гэта, як паказваецца, так расказваецца ўся іх гульня, гэта і гісторыя, якую нам расказвае Маріян. І мы пакрыху даведваемся з ёй як бы пра моманты вось гэтымі як бы ўспамінамі, то бок уся гульня гэта адзін вялікі ўспамін яе. Яна размаўляе быццам бы з намі як з гульцом, але быццам бы у яе ёсць нейкі персанаж, з якім яна размаўляе. То бок яшчэ цікава, з кім яна размаўляе ў гэты момант. Працягваем далей. My father. Was he the man on the pier? The man with the gun? The murderer from my dream? How could he? Why? I needed to know what happened after the fire. What happened to them? To me. Дзве дачкі, але жонкі няма на фото.
Наконт двух сусветаў і у мяне на Revolt нагаласавалі так, я не ведаю, прасоўваць па крыху. Дык вось, што у нас па гэтых самых па падзеях? Чаго не, пра ідэю хацеў сказаць, пра ідэю наконт двух сусветаў. Крутая ідэя, мне вельмі падабаецца, але яна тэхнічна вельмі патрабавальная для кампоў, таму я ўпэўнены, гульня тармазіць шмат на якіх кампах. Яна калі выйшла, яна на маім папярэднім кампе нармальна не ішла. Ну, яна прям нармальна так тармазіла. Вось. Зараз ужо дадком дазваляе, але зноў жа, гэта як бы крутая ідэя, якая добра працуе ў часе. Я на момант выхаду яна была вельмі павольная гульня. This was your home once. There's gotta be something here. Ось, зноў жа, гэта як бы не тэхнічна нельга амаль вырашыць гэтую праблему, таму што ў цябе літаральна дзве розныя гульні генерыцца адначасова. Дзве камеры, якія паралельна існуюць, і ніякіх хітрыкаў ты асабіста тут не зробіш. Табе літаральна патрэбна 2 разы рэндэрыць гульню. Гэта жорстка. Вельмі зратавала гульню тое, што яны выкарысталі фіксаваную камеру. Гэта, дарэчы, якраз такі спосаб быў, каб знізіць нагрузку на кампы, таму што якраз такі з фіксаванай камеры ты можаш сабе дазволіць не рэндэрыць усё, што ты ведаеш, куды гулец не можа проста так разгарнуць камеру хутка. І такім чынам ты кантралюеш, што будзе рэндэрыцца, і можна выкінуць абсалютна ўсё асяроддзе навокал. Гэта працуе тады лепей. All burnt up, but I can still make out some of it. Is that a Дом. dollhouse? How the hell did it survive the fire? Ну, добрае пытанне, як дзіцячы домик перажыў гэта ўсё. Maybe there's a way to open it. Ён яшчэ і зачынены. Дзіцячы домик лепей абаронены, чым, сакрэтныя архівы КДБ. Так, тут чагосьці не хапае. A family photo. Фото. It's sad to see it like this. Left behind. Forgotten. Добра. Одно фото. Нам патрэбна 3. Хутчэй за ўсё нам прыйдзецца ў іншым сусвеце глядзець. Так, яшчэ фото. Somehow. Оп, я прерваў. I feel Яшчэ like we одно should фото. find somewhere to put it. Я магу туды паставіць, але ў той жа момант у нас ёсць магчымасць перайсці ў іншы сусвет. Давайте перайдзем у іншы сусвет, паглядзім. Let's see what's on the flip side of this place. Оп, і гульня такая тармазіць. І гэта зараз на маім бегучым кампе, на якім нічога тармазіць не павінна. So cold. Strange. It's like feelings etched into the wall. О, жахна. А чаму так? Давайте-ка я змяню, можа быць, гэта самае генерацыю кадраў на нейкі іншы тып. Где там было? Не, это геймплей, где там адлюстраванне. Давайте на збалансаваную пераключым. Вось. Няхай будзе, таму што гэта жесть нейкая. Тут 3. Двое, нешта завязанае і 1. Ну там як такая штука. Хутчэй за ўсё гэта падказка, як мы павінны іх расставіць. Ножом. Прыемна. Давай. Я крыва яго вяду. An ornate butterfly. Why do I feel that's not all you are? І гэта ўнутры доміка, тыпу. То бок на гэтым месцы стаіць домік у рэальным сусвеце. Ах ты ж, ё-маё, як гульню ламае прям. Оп, ну рэальным сусвеце хаця б папрасцей. The dollhouse. It's open. Так, я адчыніў домік. Што ў ім яшчэ ёсць? It looks like a replica of the actual house. Рэпліка, падобна на рэпліку дома. Я па паверхах магу хутчэй за ўсё перасоўвацца, перасоўваючы люстэрка. It feels like something shifted.
Будем крутить рулетку? Так, обов'язково. Давайте трошки просунемся тут і покрутим рулетку. Для тих, хто не ведає, рулетка. У нас є спіс гулень, справа зверху, так? У нас перемагає на п'ятницю, у нас заўсёды перемагає топ-1, то бок як сёння. Медіум на самым-самым топе. Але ў чацвер мы гуляем у выпадковую гульню з гэтага спіса. І якую гульню мы будзем гуляць у чацвер, мы вызначаем якраз такі на нашай рулетцы. То бок мы будзем круціць рулетку, паглядзім, што нам выпадзе. І чым больш у гульні будзе пунктаў, тым больш верагоднасць, што яна пераможа. Таму вы можете закідваць, нават калі вы проста ў працэсе закідвання, працоўвання гульні наперад, яна можа перамагчы значна раней. Пачакаю рулетку. Я жадаю разабрацца з домам, і тады мы пакруцім рулетку. На рэвольт яшчэ 500 адпраўляецца. Дзякую. Спецыяльны эффект типу па той свет цяжкі. Не, думаю, што не так. Думаю, па-іншаму. Так, вось у нас два чалавекі, так, дзе яны ажаніліся, так. У нас было нешта як 3. Вось гэта. І вельмі звязаная нейкая штука. Не ў парадку. Іх можна, конечно, ў храналагічным парадку паставіць, просто злева направо, але мне падаецца, гэта... Нет, не тое. Ось так. Не тое. Давайте, можа, просто арыентавацца на тое, што ззаду за імі так знаходзіцца. Так. Нейкая з іх будзе шырокая. Нейкая з іх... Не, яны прыкладна аднолькавыя. Не ведаю. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. А што гэта ў нас тады будзе? Там левая была 2 кола таких звязаных. То бок 2 чалавекі, можа быць. Вось гэта. Так? Вось яны ажаніліся. Потым звязаныя неяк. Можа, не ведаю. Чы не. Блин, не тое. Ну вось дзве дачкі. Я думаю, левая, дарэчы, гэта якраз такі Маріэн, а маленькая гэта Лілі. Давайте вось так. І вось так. Пробуем. Там просто звязаная. Я не каментую, што нешта ў парадку. Я вам толькі пракаментавала, калі гэта было неправільна. Один раз. Ось. Ну, блин. Ты падказкі у іншым сусвеце не аб чым. Яны проста ў храналагічным парадку, як я і думаў. З самага пачатку. Я калі не бачыў той падказкі, я думаў, што яны ў храналагічным парадку будуць. Ось. Яны ў храналагічным парадку. Тут. Просто нечаканы. Так. Давайте люстэрка вернем назад. Униз. І пройдем праз гэта самае. Мабыць, Маріяна малодшая. Лілі памёрла, калі была маленькай. Вось чаму. Ну, у яе ж дух, яе дзіцёнка. То бок, хутчэй за ўсё, Маріян была старшой. Вельмі знаёма выглядае. Гэта маска задавальнення. Joy і Sadness. Няўжо гэта нашая маска? Але як можа быць і наша маска, калі мы не мертвы? Ну і на малюнках, дарэчы. Не, пачакайце-ка, фото. Калі паглядзець... Блин, я зараз не магу паглядзець ужо. На фото Маріэн выглядае вельмі сумнай, а маленькая дзяўчынка вельмі шчаслівай. Штосьці тут не так. А раптам апынецца, што мы насамрэч Лілі. Я не ўпэўнены ўжо. Я ні ў чым не ўпэўнены. Так. Глядзіце, просто на малюнку старшая дачка, якую я падумаў, што гэта Маріэн, яна вельмі сумная. А ў нас дзяўчынку, якая там гулялася і вось была, яна Sadness, мы чамусьці клічам. А вось зараз у нас ёсць маска Joy, задавальнення, і яна больш дзіцячая маска. Што калі Лілі, мы рэальна Лілі, а не Маріэн. Я не магу вытрымаць то, як яна глядзіць на яе. Яна ненавідзіць яе, таму што ад таго, што здарылася з табой, яна думае, што яна ў гэтым павінна.
быццам бы што яна зрабіла гэта наўмысна. Яна занадта вось не вельмі люблю гэта яшчэ гэта самае. Калі можна было бы напісаць тэкст, выкарыстоўваючы імёны і дакладнасць, усе тэксты напісаны яна, яны, ён, ён. Давайте так. І ненавідзіце з-за таго, што здарылася з табой. Яна думае, што яна ў гэтым павінна. Быццам бы яна зрабіла гэта наўмысна. Яна занадта яшчэ малая. Ёй патрэбны час, каб зразумець, але часу я баюся. Я баюся, што яна штосьці ёй зробіць. Я працягваю казаць гэта сабе. Яна ніколі гэта не зробіць. Але потым зноў. Я ведаю больш, чым хто-небудзь. Усе маюць сваіх дэманаў. Просто з-за таго, што ў яго сярод ён жыве, у яго ёсць жонка, якая ў нейкі пэўны момант загінула. Магчыма, Не, ну і калі яна загінула за пажару, то я нават не ведаю. Вось, карацей, у яго жонка і дзве дзяўчынкі. І калі яна яе ненавідзіць таму, што думае, што яна вось гэта, і я тут у мяне ламаецца карце мозг. Мемарыяльна, Ліляна памерла дзіцёнкам, гэта не значыць, што яна была малодшая. Але Ліліана, Лілі, яна была, ну, па тыпу, яе дух, гэта прям маленькая дзяўчынка, а не дарослы чалавек. Хаця мы ведаем, што духі бываюць, ну, не свайго ўзросту, не заўсёды свайго ўзросту. Добра, што іх не было коткі, ага. І тады яна яшчэ і мэблю абадрала ўсё, вось гэта пачалося бы. Вельмі складаная, заблытаная гісторыя. Ось. Ведаць, што? Давайте-ка, у меня есть идея. У меня, правда, телефон амаль сел. У меня тут котка. Мы про котку пачалі казаць, а у меня тут котка ляжыць, а я вам не показываю котку. Таму дайце-ка момант, я зараз разбудзіў, прачнулася адразу. Давайте котку вам поставлю. Дайте момент. Зараз буду. Зараз усе налады зраблю. Маўчу, так, я тут пакуль калупаўся, мікрафон выключыў. Вось, усё, котка. Слухаем уважліва.
Курсор рухаўся так, таму што ён ловіць праз гульню, а мне патрэбна налады ў гэтым самым у кампе яшчэ пазапускаць прылады, вось гэта ўсё. Ось, так што, не, курсор усё ў парадку. На Rogue Trader адпраўляецца 500. Нагадваю, што Rogue Trader гэта расійская гульня, таму калі галасуеце, ведайце пра гэта. Я гэта не абмяжоўваю, але на вашу сумленнасць, як бы. Усё. Так. Добра. Працягваем далей. Што у нас па падзеях? Ведаю. Не, я просто нагадваю. Мало ли. Так. Тум. Мы ведаем, мы дакладна не ведаем, быў канфлікт пэўны ў іх паміж, ну, у сям'і ў гэтай. Так, там унізе нават нешта ёсць, толькі мы туды не дабяромся. Быў канфлікт, але ў чым канфлікт і чаму яна... Я так разумею, што адзін з дзяцей меў здольнасці падобныя на... Як лічыць Фрэя. Там нават у нас ёсць гэты самы, як яны, смайлікі з Фрэюшкай. Ось, спіць, адпачывае. Бум. Мы вырашылі выклікаць карамельнага гноміка. Што, я што-то пропусціў? У нас лор новы ў чаце. I knew it. Так. The dollhouse, the mirrors, it's all connected. Новыя пакоі. This room feels like I shouldn't be here. Это пакоі адчуваць так, быццам бы я тут не павінна быць. Wait. I don't think this belongs here. Рыбка. Ладно. I hate you. All of you. None of you know. None of you understand. I do. Хто вы там? Яшчэ маска. Маска спакою. Were those the friends Satnus talked about? Ці гэта сябры, пра якіх Садна сказала? Што за халера? Пра гэта маці сагі Андерсон і персонаж гульні Бог вайны. Так. There's something underneath. Усё правильно. Увесь лор раскрыты, Фрей. What is this? І вось яны лялькі. A tea party with the devil? Але ёсць толькі две маскі у раз, у нас няма трэцяй. Давайте пакуль не. Пакуль не, мы не будем выставлять их, потому что мало ли. Пойдем у третий покой. У нас усяго 3 покоя есть у доме, паміж якім можем просовываться праз люстэрка. Забираем люстэрка з гэтага месца і пераставляем у апошні чырвоны покой. This room, it feels І гэта яе покой. very familiar. Хутчэй за ўсё. This one looks tough. Don't think I can Гэта get through. гэта хутчэй за ўсё мы не прарэжам. I don't need her. She took my mom away from me. I hate her. I wish she was dead. Lily, У. No, it was not my fault. Лілія абвінавачвала. What the hell's happening to me? Лілія абвінавачвала Маріен у забойстве маці. Быццам бы за Маріен знікла іх маці. То бок нават не пажар, можа быць, забіў маці. Лілія думала, што маці памерла пры родах Мар'яны. Hey, another one of those butterflies. Адкуль мы гэта ведаем? Я такой інфармацыі не памятаю. Альбо ты зараз мне спойлеры накидаеш. Калі ласка, не трэба. Я сам могу прыйсці да выснову. Просто гэта вельмі знянацку. Мы пакуль толькі раскрываем гэтую камбінацыю. 4 slots. Ну вось яны. I guess that means 4 butterflies.
Не хапаю. А у меня только одна. А, не, почекайте, у меня две зараз. Больше трохи. And another one. Так, у меня есть 3. Четвертый не хапаю покуль. Але я четвертую, я, может быть, атрымаю, калі маски поставлю. Зноў жа, маски. У мяне не хапае масак. У мяне таксама такая думка была першай. Не, ну тыпу думка так. Просто што, як бы, дакладна... А, давайте перачытаем нататку тую. Тады, калі гэта ўзяць як тэорыю, так? Працоўную. Так? А чаму я не магу... Я только в реальном сусвете могу тыя нататки прочитать. Давайте вернемся. Так, у гэтым сусвете нататки свае, так, яны разделеныя. Пу-пу-пу-пу-пум. Не тое. А дзе яно? Это не фото. А дзе нататка, якую мы прочитали? Неяк яна знікла просто? Куды яна падзелася? Яна тут была, так? І зараз яе няма просто. Просто няма нават ва ўспамінах. Ілюстрацыя, вось гэты іншыя ўсе. Это не той рукой напісана. А, не, вось яно. Я не могу вытрымаць то, як яна глядзіць на яе. Яна ненавідзіць яе, таму што з-за таго, што ну атрымліваецца. Всё, зразумеў, гэта сапраўды. Яна вінаваціць, то бок Лілі вінаваціла нас, Маріенну, за тое, што здарылася з маці. І ён піша гэты ліст быццам бы сваёй жонцы, якой ужо няма. Добра. Ён па сутнасці баяўся канфліктаў паміж дачкамі. Тады гэта мае сэнс. Давайте маски расстаўляць, але ў нас масак не хапае. Хацелася б... Дарэчы, я магу з цела выйсці? Не, не магу. Можа быць, я магу у гэтым пакоі зараз нешта зрабіць? Таму што у мяне там ёсць нешта ўнізе, да чаго я дабрацца не магу. Можа быць, я праз гэты пакой магу зрабіць. Тады мы малодшыя. Ну так, по такой логіцы так атрымліваецца. Я туды не магу прайсці ніяк. Можна, дарэчы, якасць змяняць, там хутчэй за ўсё за адзінага эфекта вельмі тармазіла. Ой, так. Ось. Нешта не заходится у меня. Ладно, давайте просто пойдем маски чаплять, потому что есть, то есть, правильно? А, блин, маски чаплять не тое. Треба спочатку люстерки замянить. Люстерка заменили, назад бегаем. Почекайте-ка, а я гэтага просто не заўважыў, так? Ой, малайчынка, а? Вось. Іх 4 зараз ужо, так? Мы тады можам зараз якраз таки замест масак выкладваць... Ну, маски можам таксама выкласці, што атрымаецца выкласці. Што ты такое? Некая пачвара размаўляе з Лілі. О, блин, я скипнул там одну фразу, на жаль. Не поспел. Так, и зараз с бамочками разобраться. С мотылями гэтыми. Пум.
Ось тут. На її ложку. Подобно. Так. Я, може, неправильно зробив? I must have Я там не missed вельмі it somehow. прям бачу, де мяжі. Вось гэта дакладна, вось гэта. Прям 100%. Левое і правое. Можа гэта і пераблытаў месцамі. Вось так і вось так. Save yourself. Let me help you. What about her? Leave her. Let her burn. Оу. Пачвара, калі гарэла ўсё, пачвара падказвала маленькай Лілі, каб яна збегала і дазволіла памерці Марыяне. It's great. This place is like an emotional graveyard. Якая дзяўчынка была закрытая, якую усе шкадавала, якую усе шкадавала. Слухай, я не ўпэўнены, але гучыць пытанне складанае. Я думаю, што гэта мы, насамрэч. Я не ўпэўнены, у мяне няма ніякага нармальнага пацверджання, гэта можа быць як і Лілі. У нас не хапае карацей інфармацыі. Вось, і калі мы робім зараз дагадкі, ну, з дагадкам у нас 50 на 50, як бы, здагадка, так? Што вы можете просто манетку падкінуць, і, в прынцыпе, вы здагадаецеся, правильно? Вось. Калі інфармацыя будзе больш, то можна будзе сказаць дакладна, у мяне чамусьці адчуванне, што гэта мы ўсё ж такі. Альбо... Не, калі пачвара... Пачакайце, калі пачвара ўнутры, то гэта ўсё ж такі Лілі. Таму што пачвара размаўляе з Лілі. But I can't leave her here. She'll die. Remember, Mommy? It's all her fault. No, no, no! She's my sister! Then set me free. And I will save you both. Ah! Shit! Отчепіться. Хрені, отчепіться. Оп. God damn it. That thing. It came from her. Гэта пачвара, Fought якая... its way out with our lives. Яна Lily, про... Блін. I need to find her. Тільки я починаю казати, яна одразу починає казати разом со мною, тому що я думаю, що яна паузу зробила. Так ось. Атрымліваецца, гэтая пачвара, ну яна вось гучыць якраз такі, як наша пачвара, якая па санаторыі ходзіць. І вось яна якраз такі з Лілі з'явілася. Гэта пачвара налажыла Лілі супраць Марыяны. Так. А за таго, што яны як бы сямейкі вось гэтых як медыумаў, якія маюць, ну, звышдольнасці, дзякуючы Томашу, так? То атрымліваецца, яна магла сама стварыць гэту пачвару, і яна вырвалася ў выніку. Ну, як з'явіцца ў рэальным сусвеце. The basement looks almost intact. Але падвал амаль не We'll find some пашкоджана. clues down here. Daddy? Where is Marianne? She needs to stay at the hospital a while longer. Will she be alright? I want to see her. She's asleep, honey. The doctors aren't sure when she's gonna wake up. I was in a coma. That's why I couldn't remember anything. Маріан трапіла ў кому пасля падзеі, я так разумею, пасля пажару. Ён трапіла ў кому і нічога не памятала. У гэтай гульні бойкі няма. Ну, ёсць, але яна такая простенькая, максімальна. Ну, яна як бы больш на падзеях, то бок нейкія падзеі ўдалыя ставяць, а мы можам... Тут няма як прям баявой сістэмы. Вось гэтага дакладна няма. Яна... Тут ёсць магчымасць карыстацца асяроддзям там у пэўныя моманты, гэта па сутнасці як частка катсцэны, але большасць часу мы проста збягаем ад пачвар і хаваемся ад іх.
Лілі ўсё ж не хацела пакінуць сястру паміраць, але мы ведаем пра тое, што у некаторых людзей унутры знаходзяцца вось гэтыя пачвары, так, і яны могуць мець там большую сілу, меншую сілу. Вось, і там у цябе ўнутры можа як бы размаўляць, ну, у чалавека ўнутры можа размаўляць вось гэтая па тыпу частка яго душы, якая чалавечая, і пачварная. Вось, яны могуць паміж сабой размаўляць якраз такі. Просто адзінае ў яе выпадку з Лілі хацела пабачыць Мэріэн, але Мэріэн трапіла ў кому, хутчэй за ўсё за пажару. Lily, listen. You have to come with me now. Daddy? Where are you taking me? I'm sorry, baby. I'm so sorry. Не, ўсё ж такі Мэріэн. What the hell did you do to her? Томас баяўся сваёй жа дачкі, Лілі, і таму ён яе вырашыў схаваць. Ён падумаў, што я не ведаю, што адбылося канкрэтна, нам не хапае дэталі, чаму ён так вырашыў. Але ён напужаўся пасля падзей нейкіх пэўных, ён можа пасля пажару, можа пасля чагосьці яшчэ. Ён напужаўся Лілі і кудысьці ёй хутчэй за ўсё ўколваў нейкія лекі альбо штосьці, спрабаваў яе кантраляваць. Так, яна хворая. Але гэта не фізічна, ён меў рацыю, гэта жудасная ноч. Штосьці абудзілася, штосьці было нарадзілася ўнутры яе. Яно пажырае яе знутры, палюе на яе моц. Яе маленькае цела аслабее. Мне трэба штосьці зрабіць. Нам патрэбна нешта зрабіць. Вось, ну ён карці напужаўся. І хутчэй за ўсё тады ён замкнуў яе і прыставіў гэтага чэла. Блін, а чэла, калі нешта не сыходзіцца з чэлам гэтым, ніяк. Просто прям ніяк не сыходзіцца. Глядзіце, з ляснічым у мяне праблема зараз. Ляснічы тут заставаўся максімальна доўга. Ну, у гэтым, просто паўсюль тут ён працаваў вельмі доўга. Так, мне падаецца, мы нешта прапусцілі тады. Ляснічы працягваў працаваць. Дзе тут прадмет? Да ну ладно, я ж бачыў прадмет унізе. Але ж з ляснічым размаўляў гэты КДБшнік. То бок ляснічы застаўся тут нават пасля таго, як КДБшнік сюды прыйшоў. Але мне просто парадак падзей не супадае неяк. Мо ён бачыў пачвару, ну, адчуваў як мінімум. Глядзіце, у мяне парадак падзей не супадае. У пэўны момант адбываецца драма, то бок гэта хутчэй за ўсё пажар. Пасля гэтага абуджаецца пачвара ўнутры Лілі, так? За ёй да 16 гадоў за ёй прыглядае гэты ляснічы. Ляснічага нават тут рэчы яшчэ ёсць. То бок ён помер, але не той, каб 10годдзі назад, так? Вось, ён помер хутчэй за ўсё прям нядаўна. Давайте яшчэ нататкі ляснічага гэтага паглядзім. Так. Вось он пакінуў. Працую, шмат працую, як звычайна. Містер Рэкавіч, гэта Томаш, наш тата, кажа, што ён што больш не будзе ніякіх гасцей, але ўсё ў парадку. Гасцей гэта ў сэнсе ў санаторыі ніхто больш хадзіць не будзе. Усё яшчэ хапае шмат чым я магу дапамагчы. Я проста хацеў бы, каб тут было ціха. Чаму гэта не гэта, ну, штосьці, не спыніцца размаўляць? Штосьці. Гэта размаўляе. З ім, з Фрэнсісам размаўляла штосьці. Я бы вельмі хацеў цябе пабачыць. Моя дорогая, я ніколі не ўзгадываў дачку містера Рэкавіча, Ліліан. Ёй сёння 16. Бедная. Нават не можа атрымаць сабе правільнага, ну, як сапраўднага дня народзінаў. Таму што за гэтай хваробы, якая ў яе ёсць. У любым выпадку, гэта нагадала мне аб нашай Анне. У яе ж у наступным дзень народзінаў у наступным месяцы, так? Як бы мне хацелася, як бы я быў там. Але містер Рэкавіч патрабуе, каб я быў тут. Я яму патрэбна застацца. Патрэбна дапамагчы яму, як ён дапамог мне. Што паміж... І вось глядзіце, справа ў тым, што у нас была аўдыёзапіс, то бок, ну, ён даглядае за... То бок, гэта пасля падзей з КДБшнікам.
але з Фрэнцісам КДБшнік размаўляў перад тым, як напасці на Томаша. То бок, няўжо гэты ляснічы так доўга там з імі? Мне падаецца, просто ляснічы так доўга тут. КДБшнік жа падпаліў дом, ці я ацягнулася і так не так зразумела. Так, КДБшнік падпаліў дом, то бок для КДБшніка парадак дзеянняў такі. Ён выслежвае Томаша, знаходзіць пасля смерці Рычарда, знаходзіць Томаша, невядома, да рызні, пасля рызні ён знаходзіць яго, так? Але Томаш ужо мае дзяцей, і дакладна мае ён дзяцей, таму што, ну, Рычард, як бы, увесь канфлікт за дачкі нашага якраз такі Томаша, так? Вось, знаходзіць яго КДБшнік, выслежвае, нападае на яго, перад гэтым размаўляе з Фрэнцісам. Францішкам, карацей. Францішак нічога яму там толкам не расказвае, але яны іх размову паміж імі адбываюцца. Пасля гэтага нападае на Томаша, падпалівае дом, і хутчэй за ўсё ў гэты жа дзень і загінае, таму што яго душа засталася каля дома. Хутчэй за ўсё разлаваны гэты самы разлаваны Томаш якраз такі усю душу вытарас, карацей, з нашага КДБшніка. Куды трупы ён схаваў, невядома. Вось, дом быў спалены, пасля гэтай падзеі у нашай Лілі з'явілася пачвара ўнутры. Яна і так, ну, супрацьстаяла, як бы падказвала, што маці загінула за яе, за сястры. Вось, але ў выніку яшчэ гэта паглыблялася, як бы, канфлікт паміж імі. Вось, і пачвара ў выніку нейкім чынам выбралася яшчэ на волю. Так, яшчэ нататка. Ён тут дзесьці. Гэта адзінае, што я ведаю. Халера. Сам факт таго, што я сиджу тут і пішу гэта, і не пускаю сліну ў куце, гэта ўжо доказ. Мне проста патрэбна знайсці яго. Смешна. Я заўсёды жадаў быць закрэслена адзіным. Не адзінокім, а адзіным. І зараз я пачынаю думаць, што ніколі не было двух нас. Магчыма, мы заўсёды былі проста двумя бакамі адной і той жа манеты. У любым выпадку ён мне патрэбны. Мне патрэбны я, каб выратаваць яе. Гэта хутчэй за ўсё Томаш наш піша. Ён піша, таму што нешта, хутчэй за ўсё ён не адчувае сваю гэта альтер-эго больш. Яшчэ нататка. Сёння дзень народзінаў 27.02. Вы паглядзіце на яе, ну вы паглядзіце на яе, на эту коську. Так. Заўсёды я вяртаюся ў гэты момант, у першы момант, калі я сустрэў яе. У Томаса таксама ёсць свая пачвара. У яго ёсць альтер-эго яго. Ён не зусім пачвара, гэта адлюстраванне яго. Просто яно быццам бы два галасы ў яго галаве, але яны значна ў большай гармоніі, чым любыя астатнія пачвары, якіх мы сустракалі. То бок, па сутнасці, яны, ну як у гармоніі, ладно, КДБшнік у гармоніі з сваёй пачварай, ён і ёсць пачвара гэтая. А вось, ніколі не было як бы нейкага маленькага нетраўмаванага. Як у Мар'яны ўвогуле поўнасцю у Мар'яны яна як бы нават у яе няма альтер-эго. Яна адна ў абодвух сусветах. У Томаса і у яго быццам бы ёсць іншы персанаж, з якім ён размаўляе. Прям ён кажа па-іншаму. У іх яны ў канфлікце, яны размаўляюць, яны не могуць вырашыць некаторыя праблемы. Ну, карацей, вось такое. Відаем яго па-азерскі. Так. Заўсёды гэта вяртае мяне ў той момант, калі я ў першы рашэнню сустрэў яе. Гэта цудоўную маленькую істоту. У той час я бы зрабіў усё магчымае, каб быць яе татам. Каб зацішыць тую іншую частку мяне. І зараз я у адчаі спрабую вярнуць гэта ўсё назад, каб дапамагчы яе, каб выратаваць яе. Мне падаецца, я прыдумаў шлях. Ён рызыкоўны, але гэта наш адзіны шанец. І калі ён не атрымаецца, ён атрымаецца, ён павінен атрымацца. Мне цікава, чаму
чаму па тыпу я бы зрабіў усё, каб стаць яе татам. Што? 27.02. Давайте паспрабуем запомніць дату. Я дату забуду, канешне, але вы паспрабуйце чат. Это день народзінаў Ліліяны? Я не ведаю. Я ўжо ні ў чым не ўпэўнены шчыра. Ну, давай. Залічвай. Tell me about the fire. Мгм. You were locked in, alone? No, we were not alone. No? Who else was there? The voice. I didn't invite it, but it came anyway. Oh, Lily. Вось яна кажа пра гэту пачвару. А у Лілі вось пачвара гэта будзілася. Ведаеце, што я забыўся? Рулетку. Давайте-ка рулетку пакрутім. Зараз будзе вам рулетка. На жаль, Фрей у гэтым кадры тады не будзе. Просто таму, што там не наладжана камера на тую сцэну. Так. Наша кола. Зараз вас переключу так само. Ёсць наша рулеточка. Зараз мы яе наладзім. Хутенька. Вядома, колер поставим. Где там? Где там наша? Я уже высуну. Давайте-ка... Блин, давайте вось гэта. Будем. Да, забираю наш спіс голосования. Затрымаўся я, нешта я уцягнуўся ў разважанні пра то, якія адносіны ў стасункі ўвогуле ну не стасункі, карацей, што там у сям'і адбываецца у іх. Вось, і неяк яно мяне зацягнула. Так, вось наш спіс. Выкідваем усе каапы, таму што каапы у нас штука патрабуе падрыхтоўкі. Што у нас яшчэ? The Guild Cup. Пам-пам-пам. Так, это так само у нас па сутнасці каап. Магчымы, таму прапушчу. І вось он каап. Даецца ўсё. Так, даецца ўсё. Давайте ператусуем гэта ўсё. Так, пайшло. Ёсць? Паехалі. І... У нас перамагае... Што там? Silksong. Там ледзь-ледзь, там амаль да наступнай нейкай мелкай гульні трапіла. У нас перамагае Silksong. Таму Revolt выкідвай. Не-не-не-не. Revolt гэта не каап. Вось, калі тэхнічныя праблемы з ім будуць, то тады, можа быць, прыйдзецца адкласці яго на папазней, пакуль я не разбяруся з тэхнічнай праблемай. Але думаю, што ўсё ў парадку будзе з Revolt'ам. Silksong у нас перамагае. Silksong у нас будзе ў чацвер. Будзем яго гуляць. То бок усе каапы могуць перамагчы выключна, калі займуць першае месца на пятнічны стрым. Так, таму што каапы гэта звычайна дадатковы стрым. Увогуле для каапаў мы звычайна бярэм дадатковы дзень, і гэта не адбываецца ў пятніцу. Таму што на іх патрэбна падрыхтоўка. Для яе патрэбна упэўніцца, што сетевая, мы у нас пакуль толькі старыя былі гульні ў каапах, таму там падключэнне сваё асаблівае. Трэба танцаваць яшчэ з падключэннямі рознымі. Добра, калі яно проста. Гэта тэхнічную частку вырашыць, гэта сабраць людзей. Людзі не заўсёды могуць у той жа час, як і я. Напрыклад, у будні дзень я не магу ўвечары гэта зрабіць. Мы можам гэта зрабіць толькі ў выходныя, альбо, ну, там, карацей, як атрымаецца. Так што каапы патрабуюць значна больш падрыхтоўкі. І тут як бы так проста не атрымліваецца. Таму яны выкідваюцца з рулеткі, таму што рулетка гэта, ну, тут можа перамагчы любая гульня. І у нас доказы былі, што самыя мелкія гульні выйгрывалі ўвогуле. Так, добра. Давайте-ка я адзначу сабе Silksong як пераможцу, каб вам спіс правильно показывала. Пераможцы нашыя. Вось я бачу нашу The Medium апошнюю, але у нас будзе Silksong. Зараз яшчэ наверх. Silksong. Перамагла. Колькі ў яе было? Даволі шмат, яна там даволі высока была. 30 000 на ёй было.
І сёння 24, правильно? Правильно. Ёсць. Silksong запісаў. Пераможца ёсць. Так. Я яе запісаў, але вам спіс яшчэ не абнавіў. Так. Вам яшчэ спіс абнавіць. Яна ўжо перамагла, таму яе ў спісе і няма. Вось. Цудоўна. Усё на месцы. Я пераправеру. Давайте-ка яшчэ раз спіс пераправеру. Так, яна знікла, ўсё нормально. Са спіса яна знікла, можам вяртацца назад да The Medium. На Silksong у нас ужо быў стрым па ёй. Будем працягваць далей. Мы прабіраемся па лакацыях, будем далей біць босаў. Так. У вас ёсць? Так, камера вярнулася. Фрэй на месцы. Пачывае. Працягваем. Так, гэта абутак яе. І вось хутчэй усё гэта хованка ўвогуле, у якой ён яе, ну, хаваў сваю дачку Лілі. І нават код ёсць. Знайсці шлях, як адчыніць сакрэтныя дзверы. 27.02. Solid steel. Combination lock. Ці босы нас? Ну так, пабавім час. Давайте адразу паспрабуем дзень народзінаў. 27.02. Не. Я дакладна правильно яго ўвёў? Давайте яшчэ раз. 02, 27. Не. Ладно. Я спрабаваў. Так. Это мы уже глядели. Daddy, She needs... will she... Так, это про кому. Это у нас уже было ўсё. А дзе тады? Дзе якая подказка? У нас есть нейкія прадметы трапныя. День народзіна ў Сэма. Вельмі патрапна было бы. Няўжо? Просто адзінае, што ўзгадвалася, гэта ну, вось гэтая дата, мне падаецца, з апошніх нататак, што мы падабралі. Давайте паспрабуем назад неяк пайсці. О, не, пачакайце, яшчэ адзін пакой, які я прапусціў. Barely legible. But I can still make out some of it. Трошки можна прачытаць, але ўсё не чытаецца нармальна. Рэцэпт, бла-бла-бла. Краков, Грудска, стрит. Заказ 342. 500 злотых, 1976. Это гадзіннікі набываліся. Давайте-ка. Ну, давай. Зламаўся нарэшце. Ведаеце яшчэ што? Важны момант. Нагадываю, что... Да, зараз там гадзіннік нават зніклы. Фрэюшка такая. Такая котя. Ну, что ты на меня глядишь такая? Такая ўжо. Развалілася. Дык вось. Важны момант наконт гадзіннікаў. Гэта самае. У гэтыя выходныя у Польшы пераводзяць гадзіннікі, так? З-за таго, што я знаходжуся ў Польшы, а ў мяне працоўныя дні, так? То перасоўваць я гэта ніяк не магу. У нас павялічыцца разрыў на 1 гадзіну. У выніку, калі я буду пачынаць стрым, а пачынаю я кожны дзень о 10 па Польшчы, то яно перанесецца для Беларусі, перанесецца да 12. Вось, і ў выніку стрымы будуць з 12 па 15 гадзіну. Ведаеце пра гэта? Вам можа быць гэта важна. І гэта пачынаецца з наступнага тыдня, і яно захаваецца на зіму, і потым пасля зімы у нас назад усё вернецца. Ось, гэта папярэджваю, каб вы ведалі, каб не здзіўляліся, што раптоўна стрым неяк чамусьці не пачаўся ў панядзелак. A lot of love was put into this. But there's
madness, too. Гадзіннік, яму вельмі ён падабаўся. Што нам напісана? Так, 10 гадоў, час ляціць. Так, вось табе каб... Угу. Гэта падарунак ад яго жонкі. 10 гадоў. Дата, магчыма, калі быў забраны заказ, важная дата. 1404, можа быць. 1976, давайте. 1976, альбо калі што, 1966. Возьмем год. Працоўны дзень у мяне не вельмі польскі. Так, у мяне ён абы-які. Ён, насамрэч, вельмі перасунуты. Таму што кліенты пачынаюцца толькі ўвечары. І... Так, 1976, так? 1976, гэта першая лічба? Не, 1966. Вось, год, калі ён... For a pound. Гэта год, калі ён сустрэўся з сваёй жонкай. Што я? Дзень у мяне не вельмі, так, польскі, атрымліваецца... Ну, палякі ўвогуле працуюць вельмі рана. Ну, агулам яны пачынаюць у 4 дня, усе офісы, уже большасць офісаў пачынае пусціць прям моцна. А 5 уже нікога амаль не пабачыць. Гэта вельмі, ну, вось прыкладна такое. Яны рана пачынаюць, і яны рана скончваюць. Ну, вось. Але зараз я працую, ну, да пазна, ну, то бок я позна сяджу, і працаваць пачынаю пазней. Як бы вось так у мяне перасунуты графік. Зараз будзе тур па мікракавалерцы. Так, мікракавалерцы, у якой сядзела... О, божухна. Лілія. Божухна, тут прям бункер. А што ты тут робіш? Што ты нахрен тут робіш? What will it take to get rid of that fucking thing? Блін, я думав, дивно знову з'явилася. Віншую, КамАЗ, віншую. Так, що ми можемо ще? Нотатка. Розділення. Гэта здарылася. І яно зроблено. Яны ніколі про гэта не даведаюцца. Іх ніколі не атрымаецца. Яны нават не зразумеюць. Яны ніколі не выбачаць мяне. Але яны ў бяспецы. Гэта ўсё, што важна. Раздзяленне. Гэта толькі адзіны шлях. Я так разумею, што гэта Томаш. І, магчыма, вось гэты ўспамін, дзе сястра памірае, гэта якраз такі момант, як бы раздзялення, як ён яго называе, але па логіцы гэта, па сутнасці, момант, калі ён забіў сваю дачку. Так. Ну, мне патрэбна электрычнасць, каб я мог нешта з гэтай панелью зрабіць. Ой, вылізваецца там ва ўсю. What is this place? Some sort of a... Ну прям бункер-бункер. Паўнавартасны такі. Так, нешта вот туды ёсць. Наперадзе завал. Гэта прям не зусім просты бункер. Бункер значна прасцей. Пераправеру ўсё яшчэ раз. Тут шмат чаго. Lower levels are flooded. Ніжні ўзроўні заліты вадою.
Добра, туды не лезем. Ніколі не разумеў, навошта палякі зрабілі працоўны дзень на заводах з 6, там до 8 усе толькі робяць выгляд, што працуюць. Я не ведаю, я на заводах у Польшчы ніколі не працаваў, таму адказаць на гэта прям не магу. Але ведаю, што працуюць яны, ну, у офісах яны прям рана прыязджаюць. But it's half underwater. Так. Напалову заліта вадою, але мы можам бачыць, што ў тым свеце там хапае яшчэ ўсяго. І вось ён асродак святла. У нас есть адкуль взять энергію. Тут увогуле ледзь стрымлівае, гэты дзверы ледзь стрымліваюць. О, пачакайце-ка, я ж магу ў іншым свеце прайсці. Давайте пройдем. Тут энергію яшчэ можна ўзяць. Але надоўга я тут не затрымаюся. Давайте агледзім максімум. Это мы зараз глыбока пад вадою, але у сусвеце духаў. На жаль, час у мяне вельмі абмежаваны. Мне патрэбна будзе выйсці са свайго цела, калі стане небяспечна. Так, тут заблакавана. Тут мы далей не пройдем. Так, тело амаль развалилось, давайте вернемся. Мне 8 гэта вельмі рана. Ну, для мяне таксама. У мяне самы працоўны час, вось самы прям момант моей актыўнасці, гэта калі я прачынаюся 10 там, а 9, а 8-9, і з 10 по 12 у мяне звычайна насамрэч самая праца. Фігачыць, я фокусуюсь лёгка, я шмат раблю за гэта 2-3 гадзіны, ну там з 10, можна сказаць, до 13. Я больш за ўсё самага карыснага раблю. Гэта ў мяне так склаўся такі расклад, і ён доўга трымаўся на працягу шмат год. Ну, можна сказаць, амаль усё жыццё. І мне было вельмі складана пераключыцца зараз на гэты новы графік. Ось, але выбару асабіста няма, бо, як бы, так кліенты жывуць па такому раскладу. Давайте ўсё глядзім гэтую тэрыторыю. Таму гэты час я стрымлю. Насамрэч проста таму, што няма іншага часу, калі стрыміць. Скончыў я пазнавата, і не заўсёды я ведаю, калі я скончываю. Калі гэта проста ў гэты момант, як бы, атрымліваецца, што я не ведаю дакладна, калі ў мяне канец працоўнага дня, каб вы разумелі. У мяне дзень можа скончыцца як а 8 вечара, так і а 9. Ну, абсалютна выпадкова, яно там не кантралявана, не нармавана. Ось, я і пачынаю, магу пачаць пазней, магу і скончыць пазней, то бок усё гэта як бы працуе два бакі. Але тады я не ведаю, які ў мяне расклад стрымоў на вечар. І калі іх ладзіць, то гэта ўначы па сутнасці, а ўначы я хацеў бы спаць. Як жа 2 гадзіны адказваць на лісты? Ну, у мяне прагляд пошты і адказы на лісты звычайна паўгадзінкі займае. Але залежыць ад, ну, пазіцыі, ну, там, па-рознаму бывае. На розных пазіцыях па-рознаму бывае. Бывае такое, што 4 гадзіны адказваеш усім на паведамленне. А зараз у мяне прыкладна паўгадзінкі. Так, тут электрычнасць у нас. Гэта бы наадварот вырубіць. Але электрычнасць гэта ж яшчэ добры спосаб абараняцца ад гэтай пачвары. Так, забраць, адпампаваць адсюль ваду. Усё. Вельмі дзіўна. І вось ён скарот па сутнасці, так? Угу, ладно. Нотатка. Так. Что такое? Гульня. Что за холера? Не, ну не, ну, у меня будет сам будет дрифтить что-то. Может быть мышка? Не? Коло на мышце. Что за холера? Откуль дрифт? Бачите? Ну, типу... Я нічого не натискаю. Раптоўны дрифт з'явіўся. Такійскі. Шчаслівы чалавек. Ну, я кажу, гэта па сітуацыі. Типу, быў час, калі я адказваў па 3-4 гадзіны, і потым яшчэ па 4 гадзіны на сезонах.
Працаваць калі было галоўнае пытанне тады. Так, калі мы упершыню знайшлі гэтае месца, мы думалі, што яно просто было старым нямецкім бункерам, некалькі калідораў, магчыма, і трохі закінутых прыпасаў. Пасля 2 тыдняў раскопак мы ведалі, што стары Фанні Мустачо, дзед з смешнымі вусікамі, магчыма, меў вялікія планы на гэтае месца. Цэлая сістэма падземных тунэляў, узмацнёнымі бетоннымі сценамі. Да божухна. Што гэта было зараз? Мне падаецца, мне гэты геймпад дрыфціць трошкі. Неяк вельмі нечакана пры гэтым дрыфціць. Поўны набор, карацей. Да што ж такое? Дай мне пачытаць, калі ласка. Да гэтага не ж было ж праблемы такой, усё нормально. Падаецца, ён проста жадаў мець сабе невялічкае месца, каб ехаць у лес. У выпадку, калі увесь гэты план з найлепшай расы ў сусвеце не спрацуе. Камуністы зрабілі тое, што яны любяць лепей за ўсё, скралі яго для сябе. Яны жадалі яго... Ну? Божук, ну давайте... геймпад адключаць, таксама дрэнная ідэя. Камуністы зрабілі тое, што яны робяць лепей за ўсё. Скралі яго для сябе. Яны жадалі перабудаваць яго у поўнае у крутое бомбасховішча, радыяцыйнае бомбасховішча. Яны нават падалі сюды электрычнасць. Але гэта тое, куды яны змаглі дабрацца перад тым, як уся гэтая мара аб Ніве увогуле не правалілася. Мне пашчасціла, усё гэта было вельмі скрыта, і я упэўніўся ў тым, каб ніхто б гэтым так і не даведаўся. Наколькі я разумею, большасць людзей, якія ведала пра гэта, памёрла ў рызне. Я бы не сказаў бы, што гэта прям поўнасцю silver lining, як бы ў гэтым выпадку перакласць. Ну, хутчэй як падсумаванне, альбо як такі добры канец. Але ўсё ж такі. Калі ўсё пойдзе дрэнна, у нас будзе месца, дзе схавацца. Нейка нататка вельмі калбасіла. Так, вось яна сістэма. Помпы. План усяго гэтага. Так, індыкатары вады. 3 штукі. Напрамак. Зразумеў. У ідэале ўсё перапампаваць у гэтае самае. Гэта наша тэрыторыя, так? А дзе мы знаходзімся? Кантрольны пакой, 3, вось мы тут. 4. Давайте, можа, з 4 перапампуем ваду. А 2 гэта на што? Цэнтральны пакой, паўднёвы выхад. Так. Заходні пакой напаў затоплены, і ўсходні пакой там таксама затоплены. Так што ўсё гэта трэба вліваць кудысьці. Пазлы з пакоямі. Так, а што у нас яшчэ блакітненькім там гарыць? Гэта вось гэта электрычнасць, якая... Чамусьці я магу ўключаць і выключаць яе. Гэта вельмі падазрона. Мне падаецца, з пачварай мы зараз будзем тут хавацца. Out of juice. Because, of course it is. Усё гэта выключана, зараз мы электрычнасць пададзім. Навошта нам вада? Наадварот, пазбавіцца ад яе, нам перашкаджае. Так, давайте электрычнасць пададзім на ўсё гэта. Запрацавала, так? Yes, it's on. Давайте. Shit. Looks like both retention tanks are closed off. Maybe I could get down there and open them manually. Ага. Месца, куды можна перапампаваць ваду, яно адключана зараз. Там трэба неяк адчыніць гэтыя праходы. Так, тут поўнасцю ўсё заліта. Давайте паспрабуем адчыніць, чтоб там не зачынена было. Так, тут нічога няма.
Гэта ж тое ж самае месца, куды я спускаўся. Можа зараз у мяне нешта атрымаецца, але мне падаецца, што не. Так, тут зачынена. Так, трэба вяртацца. Магчыма, так не атрымаецца. Магчыма, спачатку патрэбна спусташыць нейкі пакой і ў ім спачатку перапампаваць, а потым ужо займацца правым пакоем. Правы пакой выглядае як пакуль безнадзейны. Так. Давайте у правы пакой пераліваем. Не ў правы, а ў цэнтральны. Так, і зараз левы пакой. У. Куди не подяв? Так, вона у правій часті. Добре, ми ховаємося до типу чвари. Ще не ведаю, як тут ховатися де є, тому що нема по сутності місця, де можна прямо це нормально зробити. Не то, как я мог ее обойти. О! Так, боронимся. Не-не-не, ну все, нормально. Сюди можна зараз воду переливати. Але я ж не могу забрать. Давайте. Духом заберем электричность. И бежим назад. Блин, я зараз... А где ты? Я же заховаться не могу, так? Так, не могу. Я надеюсь, ты тут поблизу. Яна кудись зникла. Просто як мне... Ну реально, калі я сутыкнуся просто ў адным пакою вось у калідоры зараз гэтай пачвары, яна альбо заскрыптаваная вельмі моцна, і тыпу просто мяне бегае, пужае. Альбо што тут рабіць, я нават не ўпэўнены. Так, гэты пакой левы можна затапліваць. Поўнасцю. І яшчэ далей. І можна гэта ўсё у эту частку заліць. А, толькі палову можна заліць. Добра, давайте тады пераліваем ваду сюды. Гэта... А, ну, в прынцыпе, можна ўсё ў цэнтральны пакой заліць. Ёсць. Раптам гэта наша пачвара? Ну, халера яго ведае. Я ўжо ні ў чым не ўпэўнены. Давайте вось так зробім. Я ўключу электрычнасць. Это, магчыма, памылка? Лепей ідэй у мяне няма. Дзе яна? А дзе яна? А, вось яна пад намі. Она знову кудысьці падзелася, там развалілася. Вони адваліваюцца на апошні сейф, так?
Па сутнасці, на апошняе аўтаматычнае захаванне. Захаванняў як бы няма маіх асабістых, таму я не ведаю, як далёка у мяне ідзе аўтазахаванне. Я спадзяюся, не ўвесь пазл з самага пачатку. Опа, злева нешта. Shit. Не хапаем. The valve is missing. Please be around, valve. Яго не хапае, каб мы маглі яго пракруціць. Трэба знайсці. О, пашчасціла. Не патрэбна кудысь савацца. Hey. That's my way out. Так можна Once I выбрацца. dry it up a bit. Угу. Так, а где там? А где крутелка-то моя? Ось она. не той экран. Ёсть. Открыли гэтае сховішча яшчэ. Second tank ready for duty. Мне патрэбна было 2, каб выліць усю ваду непатрэбную. Pretty, pretty dollhouse. І дзе яна? So many dolls to play with. Вось дзе яна? Я ж нават не ведаю. To wear. Lillian, Francis, she was insatiable. And him, the only one to get away. Про кого? Хто збег? But they don't last. They never last. But you will. Так, это не туди. Won't you? Яна шукае мяне, і яна кажа пра кагосьці. Яна кажа пра кагосьці, ну гэта пачвара, яна кажа пра кагосьці, хто збег яшчэ. Яна пералічвала тых ва ўсіх, у каго яна усялялася. Ва Фрэнсіса яна усялялася, напрыклад, таксама Лілі, Фрэнсіс. І там быў нехта, хто збег. Вось гэта мне цікава. Так, давайте-ка мне адну цікавы момант. Я па сутнасці магу... Яна казала нешта пра выхад. Давайте я пералью ваду спачатку вось сюды к палову. І я цэнтральны пакой такім чынам прыбяру, і вада будзе заліта ў ну, у гэтых сховішчах. Central chamber's open. Get your ass down there, Marianne. У цэнтральным пакоі не мог спусціцца ўніз, але ў правай частцы быў спосаб спусціцца. Але мне падаецца, блин, зараз будзе праткі, вось гэтыя хованкі. Давайте пакуль праход пакінем, будзем прыдумваць. Зараз мне патрэбна зноў уніз, і ў цэнтральны пакой унізе ўжо хадзіць. Так, энергії у меня хапае, поўны зарад. Мне больше не патрэбна. Трэба назіраць, калі будзе захаванне, бо нам патрэбна ўжо пакрыху скончваць. Ось, таму што хочацца як бы прасунуцца і, магчыма, у ідэале выбрацца з гэтага бункера, альбо там дайсці да якога моманту. Толькі не кажыце мне, што гэтая пачвара. А, шыт. Божухна. А мне ж хавацца тут няма дзе. Never again. Let them look. Let them see. Let them know. Let them feel our pain. І што мне рабіць? Меня ж заб'ють зараз. Ну ўсё. Што мне тут рабіць? Просто ўлева я прабегчы не магу. Так. А, можа быць духам сваім туды прабегчы. Давайте працягнем.
І гука. Гульня вельмі дзіўна сябе паводзіць з гукам. Багаў мне як дзіўных паналавілі. Мне паказваюцца вось гэтыя дзверы, але хутчэй за ўсё так, калі я вазьму сабе дух і за дух туды пролезу, то я магу па сутнасці яе ўвагу просто перацягнуць на свой дух, а не на сваё цела. Давайте так паспрабуем, потому что гэта адзіны варыянт, які мне ў галову прыходзіць. Mine! Let me get back here! It all ends in me! Блін, оп. Заўважыла мяне, так? Божухну. А што мне рабіць? Try you all. Назад я вярнуцца не магу. Высунуцца я за свайго сховішча не магу. Гэта пачвара вельмі хутка вяртаецца у гэты. Зноў. Гульня, што за халера? З гукам. Ось дзверы мне паказваюць. Просто там бегчы няма куды. Як бы навошта яны мне. Там просто тупик. Калі б там можна было прыбегчы штосьці націснуць, то было бы цудоўна, конечно. Mine! Let me get back here! No! You shouldn't! І ось як хутка яна вернецца. Ось яна вярнулася і пайшла за маёй задніцай. Адразу, просто не нават... Можа мне ў іншым месцы патрэбна перахавацца. Просто я ж не паспею там нічога нарабіць. Ёсць верагоднасць, што мы пакінем гэтую загадку праходжання гэтага моманту на наступны раз, таму што час пакрыху гэта самае, як гэта, прыжымае, трэба ўсё хутчэй пайсці папрацаваць. Ось, і я бы, можа, пакінуў The Medium, мне падаецца, амаль прайшлі, мне падаецца, нам не хапае аднаго стрыма, каб яго поўнасцю дапрайсці. Падаецца, я не ўпэўнены, колькі яшчэ контента, але па адчуваннях мы ўжо даволі далёка. Давайте яшчэ адну спробу зробім. Я паспрабую яе пачвару гэтую адвесці улева і сам прабягу вось туды на левы бок. Ладно. Ну, блин. Яшчэ горш, чым звычайна атрымалася. Можа, неяк зачыніць можна, а яна ж праходзіць праз рэальны, праз сусвет духаў. Яе няма ў рэальным сусвеце зараз. Ось. Яна не ў рэальным сусвеце, і таму яна можа праходзіць там жа, дзе і мой дух. А вось зачыніць неяк не бачу варыянтаў. Ось. Блін, зноў гук. Што за халера? Ён рамантуецца толькі калі я пераходжу на вось гэта самае, на меню гука. Можа перахавацца мне патрэбна, але яшчэ яна адразу бачыць, дзе я знаходжуся. Ну, прям яна адразу набяжыць да мяне, як толькі дух разваліваецца. Let me get back here. Зараз просто прабяжым. Пробуем. Ну і што мне рабіць? Вось яна збіраецца тут. Оп. Я яе ў электрычнасць злавіў. Гэта спрацавала раптоўна. Не, я ўсё правильно зрабіў. Тут была вада, і я ўключыў генератор, зразумеў. Я не вельмі разумеў, што я раблю, але я гэта зрабіў. Віншую. Так, гэта вельмі цудоўны момант. Каб на гэтым спыніцца, мы дакладна ўсё роўна гульню не пройдзем за бліжэйшыя там 10-15 хвілін, гэта дакладна. Вось, таму праходзім ці будзем у наступны раз, калі яна зноў пераможа, было бы цудоўна, таму што нам засталося не тое, каб шмат у гульне.
На Crusader Kings 3 отправляется 10 тысяч. На The Medium отправляется яшчэ 10 тысяч. Дзякуй вялікі ўсім. На гэтым я вас буду перадаваць. Зараз паглядзім, хто у нас чым займаецца. Гляджу, хто стрыміць. Я бачу. Усе на месцы, і он працягвае Hollow Knight. Мы да яго і пойдзем сёння. А вам я жадаю добрага дня. Сёння пятніца. А гэта значыць, што тут да выходных засталося нічога, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце. Гэта таксама карысна. А вас я перадаю да усе на месцы і нашага маленькага пустога рыцара. Да пабачэння.